Вітаю ўсіх. Добры дзень. Добры дзень. Падаецца, у нас усё ў парадку. Гляджу на гук. Ёсць і мяне чуйна, і гульню чуйна. Зараз яшчэ мікрафон трошкі пастаўлю пазручней. Вітаю ўсіх. Сёння працягваем далей Death Stranding 2. Мы учора трошкі былі тэхнічныя праблемы, і мы не гулялі ў яго, але зараз працягнем далей. Давайте далей. У гульне зараз па бягучаму статусу. Што, заказ? Supply request, зброя адмянілі. Ладно. Па гульне, па бягучаму статусу мы пакрыху адкрываем сабе гару. Але для таго, каб поўнасцю забрацца высока ў горы, нам патрэбна вакол гары як бы трошкі пааткрываць тэрыторыі. Гэтым і займаліся дагэтуль. Сёння план такі. Мы, хутчэй за ўсё, пааткрываем яшчэ каля гэтага цэнтра. Ён там зараз мелкім паказаны, я не ведаю, магу наблізіць, не магу. Не, плячо сама больш паказвае, фокусуецца на ім. Вось, мы адкрываем вузел, адкрылі вузел, які па сутнасці вельмі блізка да пачатка гульні. Я, можа, хацеў бы адкрыць яшчэ адну-дзве лакацыі тут паблізу перад тым, як ісці ў горы, і ўзяць ды забрацца далёка, ну, вярнуцца наадварот тут пачатак, і спалучыць усё ў одну вялікую сетку, таму што там ёсць і дарогі, і ваганеткі, і, карацей, усё. Ось, гэта мы можам і зрабіць, даволі прыемна, можа быць. Долман, што-небудзь ёсць у цябе? As usual, Drawbridge can't help but run its people ragged. It would seem that Tomorrow's grown more adept at wielding her powers. All that practice manipulating the temporal properties of apples has helped her to gradually refine her. Вітаю, Регана. And now she can treat you to the literal fruits of her labor, perfectly ripened ones, no less. I heard what Victor Frank said about your BB pod. You used to have a different keychain attached to it in the past? Igor. Ah, yes. The corpse disposal team member that was caught in the void out with you that time. I see now. The keychain was a memento to remember him by. Лялькі не давяраем. Я учора на стріме узгадываў, ну, хацеў паразмаўляць наконт Death Stranding, але спрабуем трымаць як бы розныя спойлеры і абмеркаванні гулень у межах гэтых гулень, бо тады яны расплываюцца абы-дзе, і некаторыя рэчы вельмі цікава было бы абмеркаваць, калі ў нас ужо гульня сама перад намі, і у нас ёсць як бы што такім чынам спойлеры не прасочваюцца. Проста некаторым людзям яны не могуць глядзець пэўную гульню, напрыклад Death Stranding, там што самі жадаюць. І мы тады можам проста заспойлерыць сюжэт абсолютна ў рандомным стрыме, гэтага лепей не рабіць. Вось. У мяне цікавая думка ёсць наконт Fragile. Увогуле за ўвесь час, калі Fragile больш тактыльны такі персанаж у першай частцы, тут яна больш занадта пабочны персанаж. Я не ведаю, як гэта патлумачыць, але ёсць адчуванне, што быццам бы паміж намі ёсць нейкі бар'ер такі. Ён хутчэй, я не магу яго патлумачыць абсалютна ніякай логікай, што не так, але ў мяне адчуванне, што не так. Ну, тыпу, ведаеце, проста адчуванне, што нешта не ў парадку паміж людзьмі. Вось, і не ведаю чаму. Я не магу сабе гэтага патлумачыць аніяк, таму што падаецца, ну, як бы ўсё ў парадку. Можа быць, яна адчувае сябе павіннай у тым, што Лу загінула, альбо штосьці яшчэ, альбо, не ведаю, можа, нешта яна не дарасказвае нам са смерцю Лу. Не ўпэўнены, карацей, нешта не ў парадку. Яна можа вінаваціць сябе, так, гэта праўда, проста што быццам бы яшчэ чагосьці, можа быць праблема не толькі ў гэтым. Ну, я просто задумываюся на тым, што праблема можа быць не толькі ў гэтым штосьці. Я развіваючы гэтую думку, ну, карацей, вось гэта адчуванне, яно не праходзіць у мяне ўсю гульню. Я просто не магу яго аформіць аніяк, і таму не магу сказаць, у чым канкрэтна мая праблема, так? Але яна адзіны чалавек, які бачыла Лу перад яе смерцю, так? І яна адзінае пацверджанне, што Лу загінула, і як яна загінула.
Нам паказвалі гэта толькі кавалкамі. Нам паказвалі, што вось яна едзе, яна рэальна яна спрабавала выратаваць Лу, яна спрабавала яе тэлепартаваць, і потым яна ляжыць падстрэленая, і Лу перад ёю ў полымі, так, ну, каля яе. Вось, усё. Ну, па сутнасці, нам, як гульцам, не паказалі ўсяго, так? Ну, там, падаецца, прыйшоў, я зараз магу памыляцца, нагадайце мне, там, па-моему, падышоў чалавек і прям стрэльнуў у Лу. Ну, такое было. Вось, і такое адчуванне можа быць, ну, зноў жа, нам не паказвалі Лу, я разумею, што гэта прям у кадры не паказвалі, потому што занадта жорстка, гэта як бы ўсё ж такі гульня, але быццам бы, можа быць, там ёсць кавалак таго, што мы не ведаем. Хікс неяк цікава пра Лу сказаў, што сам не ведае, што насамрэч з ёй. Ну, так, то бок, быццам бы яшчэ там можа быць штосьці, але зноў жа, ведаеце, ёсць такі прыём, ну, які вось быў скарыстаны, што нам вельмі прям у твар ляснулі тым, каб мы тэорыі розныя не будавалі і не прыдумвалі сабе чагосьці. Сэм сам прагаварыў, што па тыпу, ну, па тыпу, Лу, ты не можаш нічога мне сказаць, таму што ты мёртвая. Вось, і гэта вельмі такі момант, калі персанаж сам замацаваў для сябе, але потым ён бачыць, як бы Лу паўсюль проста. Ось такі момант. Mulling over the words Victor said to you earlier. He's gone, but he still feels so close. There's a universal truth in that sentiment. The closer we are to people when they're alive, the stronger the bond we forge with them in our hearts. No matter how much time passes, I still feel her presence. Ён упершыню. My daughters. No doubt you feel the same about Lou. One day, Sam, when you have a moment to spare, I'd like to tell you about my daughter and the strange events that changed the course of our fates. Упершыню Долман хоць штосьці сказаў пра сябе. У Долмана была дачка, і яна загінула, вось што мы ўжо ведаем. Ён гатовы распавесці нам больш трошкі пазней. Карацей, ну, па сутнасці, я як бы ўсё ў сказ адзін сказаў, так? Ну, і ён, Долман, не вельмі шмат распаўсюдзіў. Ён расказваў пра сувязі паміж людзьмі пасля смерці, таму што мы сустрэлі вось гэтага Ігара, пачакайце, Віктара мы сустрэлі, а Ігар загінуў, брат. Яшчэ з першай часткі. І вось, карацей, ён, ну, абмяркоўваў словы Віктара, і ў выніку якраз такі узгадаў, што, ну, па тыпу, чым больш мы прывязаны да чалавека, нават калі чалавек памірае, мы ўсё роўна трымаем сувязь з гэтым чалавекам, таму што пасля, ну, нашай, як бы, сувязі ў жыцці, вось, яна застаецца. Люцик, што такое? Ладно. Мрмяу. Вось. Цікава. Давайте в туалет, душ. Hi, Sam. О, каточек пробег. План такі, калі нас там накідаюць зараз сюжэта, то няхай накідваюць. Паглядзім, што там увогуле сюжэт прапануе нам. Давайте уже, ладно, Долман сваё звычайнае скажа. Looking clean as a whistle. Ну всё. О, яшчэ працёк. You're wearing my scarf. Дакладна, ну гэта мы ўжо здагадались, нам прям паказалі відавочна, што працёк ідзе. Face too, didn't you? It was him, Neil Vanna. I'm certain of it. That clearly wasn't a memory of yours. Was it some thought of Lou's lingering in the pod? Hold on. Lou was assigned BB-28 serial number 4 years ago.
but Vanna died in a void out 11 years ago. It doesn't add up. Meaning what? That it was his memory we just saw? He and Lou must be connected. But how? Ну вось, нам зараз здагадкі ўсе правільныя. Гэта ён. Прасочванні ідуць ва ўспаміны Нілваны, да якога нас зараз падключае, ну, крацей, закідвае на яго бераг. Бягучая нашая тэорыя гэта, што Нілвана гэта тата Лу, сапраўдны тата Лу. Вось. А Лу гэта сапраўдная Лу. Ну, тыпу, самоўская Лу. Нема двух Лу. Та, якая загінула, і яшчэ адна. Не, ўсё разам гэта адна Лу. Зусім увогуле незразумела. Яны перарабілі ўсё, што мы пра яе ведалі. Насамрэч, нам так кінулі пару фраз. Нам далі адну-дзве фразы і ўсё. Як бы... Ну, карацей, незразумела. Sam, the data you secured for us at the weapons factory earlier has proven invaluable. With it, we were able to continue our investigation and succeed in locating fabricators with similar specifications. I'll brief you in depth as you review the map. Accept this main order from the delivery terminal in order to proceed. Што за заказ? Знішчэнне. Забраць даныя ад мехафабрыкатараў, знішчыць іх разам з любымі ахоўнікамі. Потым прынесці, ну, карцей, знішчыць яшчэ одну фабрыку. Давайте зробім гэты квест. У мяне якая думка? Давайте ўвогуле мапу пагляджу. Глядзіце. У мяне не хапае вось гэтага кавалку. Вось гэтага здаравеннага. Усяго. А ён гэта рознае? Так, гэта розныя тэрыторыі яшчэ. Глядзіце. Атрымліваецца, вось тут адзін, хутчэй за ўсё, 10 бункер ёсць, які я прапусціў. Можа, вось у гэтай частцы. І з гэтага боку ёсць яшчэ. Я думаю, ён таксама каля вады. Я не ўпэўнены на 100%, але ён, мне падаецца, ён будзе каля вады. Альбо дзесьці можа тут. Разбяромся яшчэ. Прапаную зрабіць гэты галоўны квест, то бок якраз такі прывідныя мехі гэтыя, з іх базай разабрацца, і тады падключыць гэтую тэрыторыю. Калі мы гэта ўсё, два кавалкі яшчэ падключым, у нас атрымаецца заходняя Аўстралія ўся, яна будзе доступна разам. І я бы, можа быць, і нават, ну, большая частка, у нас нават 2/3 можа Аўстралія. Ну, па сутнасці, 3/4 Аўстраліі у нас ужо доступна будзе. Я думаю, вярнуцца назад і прабіць квесты трошкі тут, у самым пачатку, каб спалучыць гэта ўсё ў адну вялікую сувязь. Вось, хацелася б гэта зрабіць, але, зноў жа, гэта не прям гарыць, мы можам гэта зрабіць трошкі пазней. Давайте спачатку разбяромся з гэтым квестам, і там будзем глядзець. Вітаю, Барыс. Так, там у душы напісана, каб эканомілі ваду. Цікава, ці будзе яна, якая катсцэна, калі часта мыцца. Ты маеш рацыю, давайте. Давай. Прямо зараз зробім. Дзе ёсць даныя? Не, я думаю, як звычайна прынесці вось гэты апарат унікальны, які поўнасцю знішчыць усю як бы ўсе схемы і зробіць так, каб прынтары не працавалі больш. Так, давайте да раніцы. І зараз у душ будзем хадзіць. Hi, Sam. Натаночки. Так, я зраблю, давайте з-за таго, што, ну, невядома, колькі гэта самае, як гульня рэагуе, так? Я зраблю 10, ну, можа, 5, паспрабую 5, калі не спрацуе, я падумаю, таму што анімацыя не самая хуткая яшчэ. Разы з 3-5 за пара будзе дастаткова. Так, я думаю, што гэта ўжо актывуе штосьці.
Калі не, можа быць, да 7 да разгонім, каб уже упэўніцца. На Mountain Blade 2 адпраўляецца 1000. Вітаю, Рведак, дзякуй вялікі. Так. Гэта трэці раз. Оп, пачакайце-ка, новая анімацыя, не? Ну, нешта просто паглядзеў на падлогу, я не бачыў такога. Так. Чацвёрты раз. Hi, Sam. Это была... Сегодня спидраним душ. Так. Я, може, придумываю, але... Ну, ладно. Може, придумываю. Это 5-й раз. Давайте еще 2 робим. Опа, это проехал. Не, ўсё ў парадку, там просто проехал мимо Хартман. Я першыню яго бачыў пазамі. Ён прыехаў на Магеллан, і мы яго бачылі там у адной катсцэне. Усё, больше, ну, можа ў двух. І ўсё, яго не было, ось такі жывы момант нейкі. Давайте 7-й раз апошні і пойдем. А што, калі трэба больш за 5 рэальных хвілін такім займацца? Ну, вы сачыце за часам. Мне падаецца, я можа зараз прыдумваю. Давайте зробім яшчэ один раз. Я зусім іншае назіранне зрабіў. Я жадаю упэўніцца. Мне падаецца, з кожным разам, як мы робім, камера залятае ўсё глыбей у душ. Яна прям, апошні раз яна прям заляцела ў сам душ перад тым, як Сэм Ну, яна як бы дагэтуль перад душам, перад дзвярыма было, ну... Hi, Sam. Каточу. Вось, у душ, і бачыце, вось у самы, мне реально падаецца яна з кожным разам усё далей. Яна па краху, не тое, каб значна, але па краху. Зараз я, на краю камеры былі ручкі, вось гэта, якія ў душы знаходзяцца. Вось, запомніце гэта, карацей. Край камеры быў каля ручак у душы. Апошні раз спрабуем, калі ніякага значнага прагрэсу не будзе. Вось гэтыя ручкі, оп. Зараз яны, нават ручкі зніклі. Ды 100%. Яно реально наближаецца. Ручки зніклі, так. Мы амаль у душ камера залятае. Давайте. Вось зноў Хартман. Ну, зараз так же самое, як у папярэдняй. Гэта падаецца самая далёкая пазіцыя камеры. Ладно, слухайте, калі была бы штука, яна бы ўжо давно зрабіла.
калі б ачыўка нейкая была на гэта, ну я думаю, мы бы зарабілі, мы ўжо нармальна так натрыкалі. Ладно тады, няма, окей. Можа, альбо мы не дастаткова настойлівыя. Looking clean as a whistle. Так, усё, можем падымацца назад. Так, калі ў нас зараз будзе баявая місія, то мы, па сутнасці, зараз усё падрыхтуем па зброі. Зноў паспрабуем па-ціхаму, абсалютна, усё зарабіць. Ну, бяром заказ. Я думаю, мы можем спакойна яго прыняць. Okay, Sam. The facility we've identified is here. An abandoned factory south of the F5 East Distribution Center. There are operational fabricators inside. More than you had to deal with for the previous order, in fact. And to make matters worse, it seems these ones are configured to produce ghost mechs. Ooh. Higgs is likely pulling the strings at this factory too. So with that in mind, your main objective is as follows. Eliminate both the ghost mech fabricators and any hostiles you encounter on site. In addition, each fabricator contains vital data that we need you to retrieve and deliver to the Magellan. By analyzing it, we hope to gain insight into Higgs's activities and future plans. Tarman will give you the device you'll need to extract the data before you head out. For now, consider the route you wish to take. Ну тут глядзіце, розніца ад папярэдняй фабрыкі. Дагэтуль была адно месца, дзе па сутнасці, ну, адзін прынтер, так. Тут іх будзе 4 тэрмінала, якія патрэбна будзе вынесці. З кожнага будуць даныя, якія патрэбна будзе вынесці з усім астатнім, так. Так што, ну, гэта будзе весела. З варыянтаў тут такая справа, з таго, што гэта як бы фабрыка, то у нас магчымасці, каб туды трапіць. Альбо з боку вось так абысці. Ну, я думаю, што мы падымемся, паставім гэтую самую вежу, паглядзім з гэтай вежы, як, ну, што ды як, і потым вырашым абыходзіць з аднаго боку, з другога боку, ну, карацей, як увогуле, якім чынам гэта вырашаць. Ось. Працягнем. Там вырашым. Sam, you'll need to take this ring terminal expansion device with you again. Make sure it's in your possession. Там нават не 7 візітаў, уж там може 10 было. If you have it with you, it'll automatically extract data from the fabricator terminal while simultaneously destroying it. Once you've disabled all fabricators, return to the Magellan with the device and submit it for processing. We'll handle the analysis on our end like last time. Remember that it contains special components that can't be reproduced by printers. Take every precaution to ensure you don't break it. Зразумелі. Нам спатрэбіцца рыштунак. Нам спатрэбіцца... У нас 2 вазочкі. Так. Моя прапанова ўзяць 2 ПХК. Альбо там 1 ПХК мне дастаткова будзе. Давайте да сімулятора маршрута. Мне падаецца, хтосьці там паставіў... Так, гэта генератор. Так, мне спатрэбіцца 2 ПХК, таму што я жадаю пабудаваць яшчэ паштовую скрыню. Так. Па сутнасці, мне ПХК першага ўзроўня спатрэбіцца, я лепей сэканомлю тут рэсурсы. Нормально будзе. Вось 2. Лесвічны стелс. Возьмем 2 штуки. Так. Ёсць. Якара нам не спатрэбяцца. Таму мы браць іх нават не будзем. Нам спатрэбяцца пальчаткі баявыя абавязкова, таму што гэта сама мы згубілі. Мы ж атрымалі патвару ад пачвар. У нас войдаут быў. У нас зараз рыштунка не хапае.
Так, ціхая вінтоўка гэтая маленькая, якую можна упакаваць. Одна штука няхай будзе. Так, одна штука і так хопіць. Там ужо і так яна займае. У нас ресурсаў не толькі бясконца. Пісталет супраць машын. Я нават не ўпэўнены. Калі нешта пойдзе не так, то прыйдзецца прыдумваць. Ну, на выпадак, калі нешта пойдзе не так. Гэта вось стан гранаты? Альбо экс-гранаты. А, не экс-гранаты, вось гэта. Набор. Яны вельмі эфектыўна. Можа быць 2? Вось. А, ну не, нормально. 2, нават 3 я бы сабе дазволіў. А, не, 3 мы ўжо дазволіць не можам. У нас у Магеллане не бясконцыя далёкай рэсурсы. Пастку электрычную яшчэ файна было бы мець. Давайте, можа, менш... Не, ну, блин, гранаты гэта на выпадак, калі нешта пойдзе не так. Але пастка это настолькі проста. Цікава, яна шматразовая ці не? Давайте возьмем пастку. Я думаю, я змогу знайсці ім прымяненне. Вось. Ну і, в прынцыпе, гэтага павінна ўсяго хапіць. Ёсць. Это ўсё отправляется Сэму. Мы выходим. Трэба гэта ўсё размеркаваць. Ёсць. Ніякіх дадатковых ресурсаў мы з сабой браць не будзем. А, у мяне ж касцюмчык анти-BT. Давайте перапранемся. Я просто апрануты не для скрытнасці. Зусім. Я раблю гэта выгляд, што гэта не было. Вядома, я раблю выгляд, што гэтага не было. Вы пра што кажаце ўвогуле? Так. Можа, ресурсы якія, ну, гэта грузы. Я хацеў знешні выгляд змяніць, але мала ли, можа, тут яшчэ карыснае, што ёсць. Лесвіцу я 1-2 зрабіў, так? Калі мне 2, то нормально, ў прынцыпе. Змяніць знешні выгляд. Ось. І тут пытанне. Было бы добра, канешне, уначы пайсці, але тут ёсць яшчэ гэта самае. Камуфляж для снега і асфальта. Альбо вось гэтыя... Ну так, па сутнасці. Па ідэі, гэта павінны быць якраз такі для будынкаў камуфляж добрыя. Можа быць, яго ўзяць. Я просто хацелось бы зараз, можа, днём схадзіць, але, блин, уначы, вядома, лепей, насамрэч. Цёмны камуфляж, ён якраз такі... гэта якраз такі не падыдзе. Давайте асфальтавы гэта. Таму што там будынкі ўсё вакол такое. Не, сам, мы не ўніз ідзем, успакойся. Гэта вось запагуліванне Сэма і тое, што назіраецца, гэта насамрэч падзагрузка ў гульне.
Такая вельмі незаўважная. Калі вы бачыце, як Сэм просто, ну, калі вы гулялі, вы заўважалі гэтыя моманты. Калі вы гуляеце на PlayStation 4, гэта вельмі заўважныя моманты. Яны прям могуць быць расцягнутыя ў часе. Ну, калі ў першую частку я гуляў, і не на Pro PlayStation 4, а на вось самай звычайнай. Як жа доўга гэта магло займаць? Блін, дождж, слухайце, мне дождж зусім не патрэбная рэч. Але можа ён мяне схавае. Так, чекайте-ка, гэта тут настолькі рэзка ўніз ідзе ўсё. Я дакладна? Тут абыхода нема? А, ну там вось далей можна абысці. Альбо тут левей просто. Дождж лепшы душ. Ну, у нас ёсць груз, які нельга шкодзіць, а ніяк. Увогуле, прям нельга. Таму трэба быць асцярожнымі. Так, вось оно. Мы наближаемся до конца хиральной сувязі, так. Вось туды мы спустимся ўниз. Ну, яшчэ нормально. Нейкае месіва на дворе, я вам шчыра скажу. Тут и снег вам, и холод, и дождь. Я, глядзіце, хтосьці гранатамёт, я зразумеў, хтосьці па сутнасці зрабіў сабе гранатамёт, каб проста абстраляць базу. Замест таго, каб, ну, выконваць місію там неяк там уціхую, просто абстраляць базу поўнасцю. Мы так рабіць не будзем, я жадаю рэальна стелсам пазаймацца. А я магу там каля яе паставіць вышку яшчэ? А, ён на самым краю паставіў. Там месца для вышкі не будзе, хутчэй за ўсё. Так, давайте побудуем. Я ждал вежу. Так. Поверхня не падыходзячая. О, вось тут вежу можна паставіць. Ну, гэта, па сутнасці, і сэнсу няма, яна ніяк не... А, можа быць, туды з краю можна падысці. Давайте яшчэ. А, прям вельмі тоненько человек поставил на самый край. Окей, ладно, давайте знойдем іншае место. Ось так. Okay. Прыбраць чужую пабудову? Не, гэта на выпадак, калі я вырашыў, што мне патрэбна абстраляць базу. Яна мне не перашкаджае, яна на мой запасны варыянт, калі штосьці пойдзе не так. А чаму толькі 4 ворагі? Быць такога не можа. Гэта ж жарт, гэта не можа быць такога. Глядзіце, якая справа, карацей. Гэтыя прынтары небяспечныя яшчэ тым, што яны друкуюць гэтых роботаў. То бок, па сутнасці, калі я падыму трывогу, хутчэй за ўсё яны пачнуць друкавацца ў вялікай колькасці. Мне патрэбна іх будзе вырубаць, я так разумею. Але так мне паказваюць толькі 4 з іх. Слухайце, я нават не ведаю, я, можа быць... Я не ведаю, я бы хацеў вазочкі не браць з сабою, але і паштовую, ну, тут хацелася бы зрабіць сховішча. Можа быць. Ну, каб можна было парэмантавацца, вось гэта ўсё. Можа быць, мы зробім сховішча і пад ім проста раскладзем нашыя вазочкі? З імі ж нічога не здарыцца, пакуль нас не будзе, правильно? Давайте так і зробім. Давайте зробім сабе сховішча. Просто ад надвор'я.
Ось сюди куди-небудь тыркнем. Перед тым, як пайсці далей. Let's do this. Адпачнём, я кіну тут вазочки просто пад ёй. Да вазочка мы вернемся, калі ўжо будем вяртацца. То бок мы іх будем забіраць. Угу. Слухайте, давайте зараз невялічкі перапынак, я пастаўлю невялічкі рекламны перапынак. Я паем. Мы падрыхтуемся, будем гатовыя да... Сам ты можаш прям прылегчы? Я ждаю, каб ты... Тут ёсць хоць дзе-небудзь месца для сна? Take a breather. А ёсць адпачынак, а? Нероўная паверхня, і таму, хутчэй за ўсё, тут прям не самая удалая, карацей. Ну, реально, няма такой магчымасці, типу, адпачыць. Дрэнна паставіў. Ну, ладно. Невялічкі перапынак. Так. Чакаем перад базай і працягнем адразу пасля яго. Добра?
Вітаю усіх. Вернуўся. Добра. Спадзяюся, сам не вельмі замёрз, пакуль я тут. То есть 7 хвілін я ажно калупаўся. Сам прям холодно. Давайте тут скинем вазочки. Давайте праз меню. Так, вы отправляетесь просто на землю. Надеюсь, они застанутся под... Цудоўна. Вось яны на земле остались. Не-не-не, не за мной, калі ласка. Отчапить. Не-не-не. Отчапить. Вось. Яны застануцца тут, і тут яны ў бяспецы, плюс-мінус. Вось, я думаю, я смогу да іх вярнуцца потым і забраць. А груз, які на мне, ён на мне і застанецца, вось і ўсё. Вы бачыце, я чат прапусціў поўнасцю, я не чытаў яго ў гэты момант. Давайте заробім квест і потым абмяркуем, што дзе там пасікаць патрэбна. Нешта падаецца, мне не так ўсё проста будзе. Усяго 4 ворага, ну гэта ж ненармальна. Штосьці не так. Фабрыка, на якой быў адзін гэты фабрыкатар, прынтер, і на якім была толькі зброя, на ім было 12 там ворагаў, нешта такое. А тут усяго 4 на тую фабрыку, якая па сутнасці робіць іншых роботаў. Трэба эксперымент дзеля лайкаў. Прапаную трошки пазней, добра? Давайте разберемся с тем, что есть. Я не разумею. Я і робота ударно бачу. Оп. Так. Что пачалося? Что ты нахрен такое, а? I've got a bad feeling about this. Like something seriously big is waiting for us. Stay on your guard and proceed with caution. Мне ўсё яшчэ 4 показывае, так? Нешта не так. Гэтыя чэлы ўвогуле з хвастамі. Ну, вось гэта новыя, які раздрукаваныя, каля яго. І лесвічны стелс мне тут не дапаможа. Пакуль. Лесвіца ёсць наверх. Здаравенны сышоў. I see now. They build ghost mechs in this facility. Можем гэтага меха, які каля нас, вынесці, калі ён ад нас сойдзе. Я думаю, без праблему. Вось бачыце, ён зараз стаіць у той бок глядзіць.
Чекайте, ён спінай стаіць да мяне? Я не магу зразумець, альбо гэта ў яго на баку. Не, ён бокам стаіць, вось, усё. Зараз яго можна вынесці. Sam, the ghost mech fabricators appear to have been activated. This could get very bad very quickly. We need to destroy them as soon as possible. А, пачаткі, пачакайце-ка, блін, я пачаткі тыя, якія раздрукаваў, я не апрануў. Так, абутак, ціхі, апрануць. Баявыя пачаткі. Апрануць. Вось зараз ужо больш падобна на праўду. Аўтаразмеркаваць. Усё. Ёсць. Вось гэта я хацеў зрабіць. Спадзяюся, яны не актываваліся за мае памылкі зараз. Я буду забіраць з іх зброю, таму што гэта можа спатрэбіцца. Хакнуць і знішчыць. One less fabricator to worry about. And we've secured its data too. There should be 3 fabricators remaining. Keep the ring terminal expansion device safe and proceed to the next one. Працягваем вырубаць іх. Адзін жа зверху тут быў. А, вось ён, прямо перад намі. Друкую яшчэ, мне нельга затрымлівацца. Ён не вельмі зручным месцы. Оп, гэта нешта заўважыў. Так, ён пачне шукаць нас, так? Давай, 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 не заўваж, не заўваж. Оп, ёсць. Не заўважылі. Трэба як мага хутчэй вырубіць той зверху. Іх раздрукавала яшчэ больш унізе. Давай, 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 давай. Only 2 more fabricators left to disable. Let's move. Астатнія засталіся ўнізе, гэта праблема. Бачыце, колькі іх ужо ўнізе? Не магу іх абысці... Ага, яны сабраліся з гэтага боку. У прынцыпе, калі мне пашчасціць, я магу проста абысці іх усіх. Яны ўсе ў тым баку. Божухна. А дзе здаравяк іх? Здаравяка проста не бачна. А, ён там ходзіць, усё добра. Ладно. Almost there. Just 1 more fabricator to go. Астаўся адзін фабрыкатар. І гэта здаравены ідзе сюды. Давайте выйдзем увогуле на вуліцу і абыдзем зноў па колу. Вітаю ўсіх. Мы зараз выносім фабрыку роботаў, якая тут распаўсюджвае па сутнасці армію Хікса. І мы пазбавіліся амаль ад усіх фабрыкатараў, і нас пакуль яшчэ не заўважылі поўнасцю. Так, гэта з краю стаіць, так? Я не ведаю, як я магу незаўважна падабрацца да той цэлай арміі, блін. Таму што мне пад носам у іх прыйдзецца выносіць адзін фабрыкатар.
Ён яшчэ двух зрабіў, пакуль я толькі трындзеў. Вось жа халера. І здравяк сюды ідзе. Ну, чаму зараз? Здаравенныя, адчапіся. Ён ідзе. А, ладно. Чакаем. Два з 4 адзначаюцца тыя, каго мы адзначылі з вежы, а не ўсе, так што это нормально. Здаравенная Оп, блин, ён тут. Усё яшчэ не сышоў. Зараз гэты назад пойдзе, так? Магу іх неяк абысці? Яны быццам бы ў рэжыме чакання, так? Так, это ідзе сюды. Вось жа задніца. А што, калі... Блін, я вось не ўпэўнены. О, блін, ён мне заўважыў. Так. Трымаецца, не трымаецца. Блін. Так, ладно. Можам яго хутенька ставны гранатай. Так, пачалося. У мяне столькі зброі няма, каб з імі ваяваць. Я змагу хакнуць, пакуль не памру, а? Хакні, хакні, хакні. Так? Адчапіцеся, адчапіцеся. А, божухна. Что за холера? У-у-у. Так, ладно. Скажем, что спрацавала. Полный стелс. Валим отсюда нахрен. Добре, што атрымалася збегчы і тое, што ночы наступіла яшчэ па дарозе. Не збіраюся... Так, пачакайце-ка. Знішчыць усіх мехаў. Гэта не канец. Блин, у меня столькі... Я нават не ведаю. Так, ну ладно, давайте. Мне патрэбна іх знішчыць усіх, а калі мне іх знішчыць, я не магу просто ўзяць ды збегчы. Я магу выклікаць... Ага, у гэтай лакацыі нельга выклікаць. Блин, я его выклікаў. Давайте электрапасткі. У мяне не настолькі шмат зброі, каб з усімі імі ваяваць. У сэнсе не падыходзячая паверхня. Ты шмурэў? Сэм? А ну пастку поставіў хутка. Давай-ка, давай-ка, давай-ка стаў. Раз. Два. А! Адчапіся ад мяне. Оп, цудоўна.
Их там что были? Шотганы? Так, давай сховаемся хоть за чим-небудь. Есть. Так босса нельзя выкликать. Я уже поглядел. Я не могу катошка выкликать, потому что типу локація не підходяча. Зараз покажу вам. Вы не можете выкликать у этой локации. Ось. Оно так прямо пише. Так, давайте нейкую іншу зброю. А то гэта у мяне набої мою кров використовує уже. Так, ты. Успокойся, блин. Шалёный. Ему амаль пофиг. Чапися. Ау. Отчапися. Божухна. Давайте, може, пастку супроти яго падрыхтуем. Зноў. Давай, иди сюда, иди сюда. Ближе, ближе подходь. Давай, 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 давай. А я зараз возьму дробовик, і як толькі яго шандарахне гэтай маланкай, побегу просто бліжэй. Ось так. І дробовика ему настраляю. Что, не подобається? На тобі. All ghost mechs and fabricators have been destroyed. All that remains is to take the ring terminal expansion device with the extracted data back to the DHV Magellan for processing. С ним пачнем, тому што сам ужо гэта перанапружыўся. Вадзічкі, можа, пап'ем яшчэ. У рэальным жыцці таксама неблагая ідэя. Зараз пап'ем. That's good. Ну, не благо. Это был апошні ворог. Ну, машинган, конечно, у яго может быть и файн. Давайте постараемся его, чему бы не. А, я... я не могу его с собой просто так взять. Глядите, что. Який дрын. Просто. Ну, то бок, так, коли гэтага здоровенного вынести першим, то я думаю, этим кулеметом легко можно просто разобраться с усей армией роботов.
Іх што-небудзь было тут яшчэ? Зброя, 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 кроў. Ну і ладно, пайшлі адсюль. Стелс па метадзе Руді. Ну, мы большую частку зрабілі. Я скажу, нават Metal Gear, яны трошкі... Ну, 5-й Metal Gear у асабістасці. Яны, як бы, поўнасцю без заўвагі прайсці. Яны... Складана патлумачыць, але, карацей, стелс-экшаны ад Кадзімы, яны зроблены такім чынам, што вас хутчэй за ўсё заўважаць. Вельмі складана прайсці іх зусім-зусім незаўважанымі. То бок, ну, сутычкі будуць. Просто сутычкі гэта незручная рэч, якую вам лепей пазбягаць. Да рэчы, лесвічны стелс не спатрэбіўся. А можа з-за таго, што яго не было, там у нас і заўважылі. Ну, Стыкс, ён поўнасцю... Стыкс пра поўную незаўважнасць. Гульні ў Кадзімы, стелсы ад Кадзімы, яны пабудаваны так, што вам хутчэй за ўсё прыйдзецца змагацца, просто вы не будзеце жадаць гэтага. Вы будзеце невялікім фанатам боек. Скрынчка ёсць для краски для цэнтра, у якім мы пойдзем. Давайте, можа, улева трошкі загарнем і данесем яе таксама. Цудоўна. Забрали. Зараз засталось только доставить это. А, мне... Я правильно шел. Зараз вернемся. Я нават Магеллан уже чую отсюда. Вибачаюся, DHV Магеллан. Я, до речі, не на контрамп, я ж не займаўся яшчэ і гэтай самай дорожкай, як яно, блин, летела з головы. Не монорейка, а якая, по якой ехаць можна. По паветру. Карацей, вы зразумелі, так. я вельмі добра патлумачыў. Так вось, мы ж іх не будавалі ўвогуле. Просто імі калі займацца, то прям скрозь складаную мясцовасць. Я ў першым дастрэнінгу толькі скрозь горы і будаваў. Больш не замарочваўся нідзе. Потому што вось гэтыя, як яны называюцца. Зіплайн, вось. Слова узгадваў. Тросы, вось. Так. Па іх. Яны лепей з дарогі так, але гэта самае. Ну, мне падабаецца хадзіць там, дзе дарогі, калі дарогу ўжо карыстаю, гэта я ўжо, тыпу, просто жадаю даставіць груз, звычайна. Так-то я бы лепей на сваіх дваіх шоў.
Дзіўна, што Хікс не з'явіўся. Мы цэлую яго фабрыку важную знішчылі. І ён дакладна сочыць за нашымі перасоўваннямі. It's good to have you back, Sam. Now let's take a look at the cargo you've brought us. No problems with this cargo. Tarman's analysis should proceed without issue. Thanks, Sam. Now displaying your current Porter grade. Оу, новая здольнасць дазваляе нам кідаць гэтыя самыя цэлыя пакеты з гранатамі. То бок, па сутнасці, мы можам кінуць замест гранаты, мы можам кінуць цэлы кантэйнер з гранатамі. Я так разумею, ён выбухне, так? Our analysis of the data you extracted for us has yielded detailed records of deliveries to the factory. It seems both the materials used to manufacture those ghost mechs and the routes used to transport said materials were the same as those utilized by APAC. This indicates that APAC was likely involved in the production of these mechs. Што? Wait, could this possibly mean that Higgs and APAC are working together? We should Что? watch what we say around the president. We'll need to proceed carefully with our investigation. If APAC and the president did indeed have a hand in these, В прынцыпе, не вельмі здзіўна, але security of our зараз мы operations is entirely compromised. One more thing, Sam. Some of the data we received concerned ghost mechs outfitted with rocket launchers. I realize you didn't encounter this type within the factory, but it's possible Higgs may have already deployed them elsewhere. We need to prepare countermeasures for the DHV Magellan with all due haste. There's a specialist who can help us in South Fort Knott, just beyond this mountain. Putting F6 on the grid is one of our objectives anyway. For now, we'll make preparations in an effort to secure his cooperation. You should head to your private room and try to get some rest before your next order is ready. And Sam, good work. Карацей, самае важнае, APEC — гэта сістэма, якую мы зараз пракладваем. Давайте каротка для тых, хто, ну, можа прапусціў, можа не, таму што гэта накідвалася ў пачатку гульні і потым ні разу не ўзгадвалася, гэта не было патрэбна. Небяспека ўсіх баз увогуле навокал вырасла. Карацей, нас сюды адправілі з Амерыкі. Так, не, давайте вернемся ў першую частку. Тыя, хто ведаюць пра UCA, так, United Cities of America, так, па сутнасці, як па-новаму пабудаваная краіна, так, на месцы знішчанай Амерыкі, і у якую мы аб'ядноўвалі ў першай частцы. І ўсё як бы вакол гэтага круціўся асноўны сюжэт першай часткі, таму я вельмі паглыбляцца не буду, таму што нас гэта не вельмі зараз датычыцца. Па канцу падзеі першай частцы у нас атрымалася так, што па сутнасці мы аб'ядналі гарада Амерыкі і нават быў назначаны новы прэзідэнт у канцы, гэта наш знаёмы Дай Хардман. Вось. З таго моманту, як пачалася другая частка, Сэм мігрыраваў далёка ад UCA, таму што яму не хочацца мець справы з гэтымі ўсімі людзьмі. Ён такі, тыпу, задзяўбалі ў мяне ўсе. Жадаю ў горы злу адпачываць, карацей. Вось, на пенсію. Але UCA распаўсюджваўся ўсё далей і далей, і ў выніку ўсё ж такі нагнаў яго ў пачатку гэтай частцы, ён збіраўся з'ехаць далей яшчэ. Але і тут усё як бы закруцілася, як бы наша гісторыя, таму што знаходзіць яго фрэджайл і размаўляе з ім. А праз яе мы даведаліся пра тое, што замест UCA, па сутнасці, зараз ёсць новая сістэма APEC. APEC — гэта, я не памятаю, як оно перакладаецца, там расшыфроўваецца, але па сутнасці сістэму, хіральную сістэму, якая была пабудавана, і кур'ераў, якія былі ў Амерыцы, замянілі роботы поўнасцю, таму што, ну, неабходнасці ў кур'ерах уже няма, паўсюль хіральныя як бы сувязі, і навошта нам як бы ганяць людзей, калі можна ганяць роботаў, так?
У выніку вось гэта ўсё ператворыла ўсё ўвесь кантроль над гэтым узяла вось гэта APEC, якая якраз таки кур'ерская дастава. І па сутнасці як бы замяніла кіраўніцтва, там гэты Дай Хардман, якога паставілі, ён пракіраваў не вельмі доўга, так? Але і зараз мы скочым трошки вось у гэты момант, так? Ну, падзеі, якія заварочваюцца далей, нас адпраўляюць з-за таго, што ёсць брама, якая тэлепартуе па сутнасці паміж двума кантынентамі. Яна тэлепартуе з Мексікі ў Аўстралію, гэтая брама. Мы праз яе прайшлі, і з Мексіцы мы і адправіліся сюды. Нас паспыталі, каб мы аб'ядналі Аўстралію для таго, каб, па сутнасці, не пашырэнне, як нам гэта прадавалі. Мы не пашыраем гэтую самую. Мы не пашыраем сетку альбо ўладу. Мы жадаем проста дапамагчы людзям, якія вось па тыпу далёка на кантыненце знаходзяцца. Але другая частка ў сваіх матывах трошки іншая, калі ў першай такія, ну, глядзі, мы дрэннымі рэчамі карыстаемся, але мы робім добрыя ўчынкі, так, ну, глобальна, ну, вось нам так падавалі. Хоць і даверу да нікога няма ўвогуле. А тут такое па тыпу, мы аб'ядноўваем нейкіх людзей, якія ўжо змагаюцца з кімсьці, яны жадаюць задушыць нейкіх яшчэ там бандытаў, як яны называюць, якія супраць аб'яднання гэтага. Тут свае нейкія праблемы, а мы прыходзім проста такія, ну, трымайце карацей сувязі, у вас усё будзе ў парадку. Дык вось, зараз і вызначаецца. Вось, зараз самае ключавое, тое, што вы хутчэй ўсё прапусцілі ў дыялогу, гэта быў пракінута праз адну фразу, праз некалькі фраз толькі. APEC насамрэч звязана з Хіксам. То бок, усё гэта, па сутнасці, зараз пераварочвае тое, што мы робім. Таму не так дзіўна, што шэф, па сутнасці, піца-шэф, ён дастаўляе ў яго там зброі шмат, так? Па сутнасці, гэта ўсё вялікая сувязь проста Хікса. Мы дапамагаем Хіксу. Вось, віншую вас. Поўнасцю прэзідэнт гэта поўнасцю нас гэта ўсё нас раскрывае. Вось, ну, то бок, поўнасцю і тое, што мы рабілі ўвесь гэты час. Пра гэта ведаў прэзідэнт, бягучы прэзідэнт APEC, то бок, па сутнасці, вось гэтай як бы структуры, якая замяніла UCA. Такі, ён нейкі ні рыба, ні мяса, не зразумела карацей чэл, абсалютна, не зразумела яго матывацыя, ён як хутчэй дадатковы персанаж такі, зусім абсалютна апцыянальны, але калі зараз так на гэта паглядзець, зразумела, чаму ён апцыянальны, ён не выконвае ніякай функцыі. Ён, па сутнасці, проста нам, мы робім добра, цудоўна. Так што, віншую нас, мы, па сутнасці, дапамагаем Хіксу ўвесь гэты час. І тое, што мы робім, добра вядома Хіксу. Не зразумеў пра піца-шэфа, яго базу захапілі мехі, таму зброя там дастаўлялася. І гэта я зразумеў, ён сказаў нам, прагаварыў нам гэта. Проста піца-шэфу ад гэтага, ён такі, ну, я тут майстар піца кунг-фу у мяне, глядзі, вось у мяне гранатамёт заваляўся, натрымай. Вось, і мехі-то захапілі, ну, я не ведаю. Я не настолькі давяраю піца-шэфу. Ён неяк, ну, проста у агульным, ну, каб зразумела было. Нават калі не піца-шэф, то гэты самы, наш дата-сайентіст, вітюберка, так? І яна такая, дзякуй табе вялікі за гранатамёт. Такое, за піцу і за гранатамёт, дзякуй вялікі табе. Вельмі ўдзячны табе піца-шэф. То бок яны, па сутнасці, тут гэта для іх нармальна. Тут ніякай канфлікта тут не ўзнікае паміж у людзей з-за таго, што ім зброю яшчэ пастаўляюць дадатковую. Так, перад тым, як мы адправімся далей... нам, па сутнасці, нас адправяць зараз. Нам прапануюць адпачыць. Давайте мне замест адпачынка забяжым, аддадзім груз паблізу. Літаральна ў цэнтр гэты.
Ось вона достала. Doesn't look too pretty outside. Appreciate you working in this weather. Wait a sec while I check the order details. Where in the hell did this wayward thing turn up? Oh, shit. You just made my day. Тримай, Віктор. Забирай. Твою. Не хопить на наступну зорочку. Шкода. Displaying your current porter grade. Can't be safe or easy to travel in this weather, but I'm sure it's nothing Sam the man can't handle. Peace. Давайте я ж не магу апрацаваць тое, што... Ну, на рэсурсы разбіраць тое, што я прынёс з базы гэтых чэлаў, правильно? А, не, магу. Вось он дробавік гэты пойдзе. І давайте тады вінтоўка таксама. Просто калі рэштунак нейкі збіраць зараз, то яго лепей сабраць вось прям на гэтай базе. Намест таго, каб потым. У нас две лесвіцы. Калі нам спатрэбіцца, давайте зробім сабе якар, спрей, тракавы абутак, ціхі абутак ёсць. Пісталета у нас ніякага няма зараз. Давайте гранатны пісталет з сабой. І яшчэ нейкія гранаты. Возьмем 2 наборы выбуховак канкрэтна, так? Так, далей крывавыя гранаты, пара штук таксама. Так, далей X-Capture гранаты. Это один набор нам 100% патрэбны, таму што мало ли што. І стелсавыя гранаты. Усё, вось гэта ўсё у нас пойдзе нам з сабою. Сам забирай. Так, ну добра. А чаму у нас на баку нешта свеціцца? Мы ж нічога не павінны даставляць сюды. Мы ж усё далі, так? Толькі дадатковыя грузы можна ўзяць. А, і адсюль можна ўзяць заказ, каб адкрыць якраз такі лакацыю. Блин, у нас зараз варыянт... Ну ладно, давайте на Магеллан. Няхай сюжэт нам ўжо раскрыецца, таму што зараз мы ў трошкі іншай сітуацыі апынуліся. Што? Я зараз у чат разгарнуўся і пачытаў. Чат, вы што там робіце? Я жадаю зараз... Мне план быў увогуле заняцца якраз такі квестамі дадатковымі, але давайте зараз сам адпачнём. Нам хутчэй ўсё якую кацэначку закінуць. Томорроw нешта жадае. Накидали лайкаў. Tomorrow. А, вось. Паттерн Джунджиіта. Это мы скриншотики нарабілі. Гэта Эму, якога мы доставілі. Выбачай наконт Мухамора, я зусім не зразумеў... Ну, я не чытаў гэты момант чат, на перапынак быў. Я таму не вельмі упэўнены. Так, гэта мы ўсё пралайкам. Падаецца ўсё, мы тут пайшлі ўжо тыя, якія мы бачылі. Сам ідзе на адпачынак.
А что про душ? Так, прочинайся. Зараз нам хутчэй за ўсё накідаюць яшчэ. Так, пачалося. Sam, this is Charlie. Another assignment is now available for processing. Pick up this main order by accessing the delivery terminal at the F5 East Distribution Center. Слухайте, я думаю, Чарлі гэта ўсё ж таки Дай Хардман. Прям Дай Хардман. І мы не просто мы ўдала яму вельмі твар наляпілі Дай Хардмана ў пачатку. Таму што па сутнасці яго голас той же самы, ну хоць і апрацаваны і ну падобны як мінімум. І ён падыходзіць як персонаж зараз пад сітуацыю і зараз зразумела матывацыя Чарлі. Не зразумела пра душ, я зразумеў, так. You slept well, yes? And you'll only need a short break before we can get to work. Што-небудзь распавядзеш? You try freshening up with a shower. Душ добрая думка. Што-небудзь яшчэ? About that ghost mech we saw carrying what appeared to be a coffin on its back. I wonder if that coffin was somehow connected to the beach. I distinctly felt the presence of the dead from within its armor. If you could deal a blow powerful enough to bypass its defenses, it might be enough to stop it in its tracks. Failing that, you could always concentrate your attacks on a single location on its body. Ну ладно. Душ. Это не труна, гэта багажнік. Ну, па сутнасці так. Ён жа папярэдні, які мы даставілі, там жа нічога не было, ён проста пусты. Ён толькі Хікса там пераносіў. Вось гэта цікава. Ну, блін, яшчэ патлумачылі, а то я не вельмі разумею, навошта гэта ўсё. Nothing like a warm shower after a hard day's labor. Am I right, Sam? Так. А што за кастамізацыя знешняга выгляду? Мы ж нічога новага не атрымлівалі, не? А, гэтая. Дакладна я пра яе ўжо забыўся. Ладно. Нам зараз хутчэй за ўсё якую кацану кінуць, не? Не? Дзіўна. Так. Давайте возьмем зараз. Паходзім яшчэ па дадатковых квестах. Мы, па сутнасці, зрабілі тое, што я жадаў. Блін, усё яшчэ дождж. Боже, халера. Я бы жадаў парабіць дадатковыя квесты. Аб'ядноўваць вось гэты кавалак заходні. Тут ёсць якраз такі вось гэты дадатковы квест, які вядзе праз возера. Я б, можа, яго выканаў. З-за таго, што тут ёсць BT, можа, мае сэнс раздрукаваць трошкі больш зброі. На усялякія. Oh, hey there, Sam. Really glad you could make it. Now, your next main order is ready and waiting, but I should mention there are some special considerations. For one, the cargo container will start leaking toxic gas if it's damaged. This run is going to involve a hard trek up some snowy mountains, too. Ага, заказ у горы. Truly prepared before heading out. Now, the adventurer you're delivering to travels a continent to
try and solve the mysteries of the Death Stranding. Gotta respect a man putting in that much work. The cargo you'll be taking him is related to his latest investigations, or so I hear. I'd appreciate it if you helped out, not just with this order, but any future ones as well. Don't let us down, Sam. Карцей, наступны ідэальна. Наступны заказ асноўны, ён павядзе нас у горы далёка. Так, гэта галоўны заказ. А я якраз хацеў перад гарамі пааб'ядноўваць усё. Так што давайте возьмем вось гэты дадатковы заказ. Адзінае што, давайте на адпачынак. Ну, у сэнсе, сам адправім, так, пакінь. Так, да заказаў. Я просто прям за Сэма каля выхада сяду і дам Сэму адпачыць. Я жадаю, каб дождж скончыўся. I second that. Давай, Сэм, паспі тут прям, каб мы бачылі, якое надвор'е. Так. Дождж усё яшчэ ідзе. Халера. Давай яшчэ паспім да раніцы. Калі ўсё яшчэ не скончыцца, то, мне падаецца, і сэнсу няма больш чакаць. Калі ён 2 дні ўжо ідзе. Так, ну, карцей можна забіваць. Не збіраецца ён нікуды сходзіць, тым больш, што я бачу сувязі, там хутчэй за ўсё паблізу біці, і гэта ўсё нікуды не сыдзе. Паглядзім, чаму нас спецшэф вучыў. Давай, чаму бы не. Проста я не вельмі бачу прымяненне бліжняга бою ў гэтай гульне. Ну, гэта неяк перадос. Давай паглядзім. Я ўвогуле гэтай VR-трэніроўкі ніякі не кранаў дагэтуль. Я не вельмі бачу іх сэнс. Давай, чакай да раніцы, і мы пойдзем у VR. Долман? Good morning, Sam. Sam, been a while since you had a proper... Ну, в сэнсе, я душу ўзяў толькі вось... Ну, ладно, пару дзён назад я просто спаў усе гэтыя дні. Так, добра. А тут, вось оно. Пратэставаць зброю. Гэта, я так разумею, базовая. Піца до, вось гэтая. Зараз мы разберемся. Майстэрства. А, там нават по типу набиваются гэтыя самыя. Угу. Ну ладно. Архіў гостмехаў. Што гэта? Ладно, давайте. Базовая. Мы дагэтуль увогуле не краналі, гэта VR.
А навучанне будзе? Я просто не зразумеў, як яно працуе ўвогуле. Ну, R2. Ага. Лохта якая. Зрозумів. Ладно, зрозумів. А гэта што? А, і гэта адваротная як бы штука. Вось такое. Лухта якая. Что за херня? Я думал, я гуляю у гэтых самага. А, ладно. Ну, до речі, яны заўсёды са мною, так што яны даволі моцныя. Скрытное перасоўванне, як вернуть груз, ближний бой. Ну, давайте ближний бой вот это зробим, может быть я нечто новое открою для себя. Сомневаюсь. Я ў першай частцы таксама біўся і грузам біўся, і вось гэта ўсё, але там як бы гэта такое опцыянальнае настолькі, што я больш па жарту гэта рабіў ужо, калі гульню прайшоў. Грузом мяне не навучыць тут змагацца. Ты не будешь меня бить? Ага. Блоки, контратаки. А ё-моё. Угу. Ну гэта было. Гэта было. Так само грузом біцца. Може трошки поскладаній тэхніка, якую я ні разу тут не спатрэбілася да гэтага. Оп, кинуть грузом у человека. И потом вот так вот. Я же не чекаю, что я своим же грузом буду кидаться. Подобается. Так, веровочка. Веровочка. Не то. О, вось гэтага, по-моему, не было. Я могу памыляцца, але вось блок парырвання з вяроўкай крутое вось гэтае. А можна мне выклікаць яшчэ аднаго ворага? Таму што вяроўка вельмі зручная для бліжняга бою. Фінальны бой з Хіксам? Фінальны бой з Хіксам быў увогуле ў Mortal Kombat. Там же ж увогуле настолькі канцэптуальная бойка. Смешная.
А, не, там, так, ты кажаш про той момант, калі яшчэ ты без зброі, так, я зразумеў. Так, ну гэта ўсё фігня. Можа быць, не, насамрэч, што можа быць штосьці важнае, але я прям не бачу сэнса. Я думаю, я гэта ўсё і так ведаю. Што за архіў? Давайте сходим. А, гэта выйсці адсюль? А, гэта тыпу паглядзець, што я ўжо бачыў. Так, ворагаў. Гейзеры. Я не могу наблизить ніяких, а? Добра. Да яны ж усе гейзеры, не? А дзе здаравенны гэтыя? У іх ва ўсіх невялічкія грабы на, ну, заду, такі маленькія. Але ў таго ж... Сентриган? А дзе здаравяк? Я ж здаравяка перамог, чаму я не дадаўся? Гейзеры, блейды. Ага. О, давайте Кракена поглядим. Яго просто нормально падчас бойкі разглядзець не было магчымасці. Ён же носіцца як шалёны. Я думаў, што гэта BT, які запіхнуты у гэты самы, у броню, але я гляджу зараз, як сутыкаюцца часткі, гэта ні разу не BT. Гэта ніколі не было BT, гэта робот. Што цікава, нават у яго ёсць гэта самае, як ён, кофін, труна карацей ззаду, бачыце? Задняя частка таксама такім жа чынам пабудаваная, гэта труна. Вось гэта. Давайте зараз гэтага здаравіка паглядзім. Можа, пра яго інфармацыю якую пачытаем. Вось гэтыя чэлы. І ў іх ужо паўнавартасныя труны ззаду. Ну, яны прям больш падобны на труны. І, па-моему, адзін жа з такіх і забраў гэтага Хікса, правильно? Так. Носіць труны. Машинганы. Ага, і могуць пераключацца на больш... Ну, вось, то бок у іх, па сутнасці, гэта стан больш чалавечы, як бы, а могуць і быць і больш сабакай, па сутнасці. Пры гэтым носяць яны... Бачыце, некалькі рук, і яны зброю могуць дзе заўгодна насіць, і нават калі яны як сабака бегаюць, яны могуць усё роўна насіць кулямёт у руках. Цікава. Маці Фрэджайл узяла псевдонім Кофін, калі сышла ў партызаны. Я нічога не памятаю пра Маці Фрэджайл. Абсалютна ноль успамінаў няма проста. І вось гэтыя з дзідамі, з кулямётамі, з бранёю, з дадатковымі шчытамі. Дарэчы, шчыты на труны трошки нагадваюць па кшталту.
Давайте уже опошник поглядим. Угу. Ну, гэта нічым ад гейзераў не адрозніваюцца, кроме таго, што іх павелічаныя рукі і клінкі ў руках. Так-то дызайн у астатнім увесь той же самы, падаецца. Не ведаю, што гэта. Training Grounds. Ну типу розная уся зброя, якая ёсць у мяне, каб яе глядзець. Блін, колькі ж зброі тут, а? У гэтай частцы. Мне ж падаецца, нават і блізка столькі не было раней. Вось ён, які ён працуе. Мне падаецца, я яго недастаткова зарадзіў папярэдні раз. Усё, ён знік. Ладно, давайте піцай пакарыстаемся. Баявая піца. Бо з ёй незразумела. Ага. Это я неправильно кинул. Так можно просто так кинуть недалеко и далекий кидок. Ну, амаль як граната працуе. Угу. Ну, по сутнасці як граната, просто я кидал дрэнна. Просто такой дистанции, калі ворог, ну, дастаткова близко стоїть, то мне ничто не перешкаджае просто подойти и ляснуть по ему. Металлы раскиданыя, чамусьці. А навошта тут яны раскіданыя? Типу, каб патрэніравацца кідаць іх? Гэта для... Усё, зразумеў, каб пацягваць ліпучкай. О, боевая практика. Давайте мне, ворогам. Я ждаю потренироваться трошки с веровочкой. Ага, поздно. Ладно. Там прямо запалювання часу увогуле відбулося. А зараз нічого не відбулося. Давай. По сутнасці, яны вельмі лёгкія ворагі, калі... Блин, я ж так могу просто выносить. З веровочки, калі ближнего бою вороги. Яны прям ультимативно. По сутнасці, одно парирование. Ну, калі я не фейлю яго. Вось як зараз, наприклад. Я б хотів вам показати, як я фейлю. А ось зараз я не буду фейлить, ви бачите? І потім взяв, зв'язав його одразу. Ніякої довгої бойки, по сутності 2 натиска і все нормально. І без конца запас, так. А чаму ён... Навошта ён запаволівае мне час? Калі я не жадаю, каб ён мне запаволіваў час. То бок, ну просто вось зараз я... Навошта? Там просто праблема ў тым, што я такі... О, зараз ён будзе... Вось зараз будзе момант парыравання, так? А ён такі, я час табе запаволю, каб ты зафейліў. Вось зараз, глядзіце. А, вось зараз ты не запаволіў. Гульня, што за... Што за халера? Вось гэты момант запаволівання... І калі б ён запаволіваў момант, калі я ўжо магу націскаць, я быў бы не супраць. Вось зараз запаволіванне адбылося. З не халеры. Але я ўжо быў... Чакаў яго, што яно здарыцца. Давай.
Ну ўсё, я плюс-мінус у яго 3-4 атакі розныя. Калі іх просто памятаць плюс-мінус, як яны выглядаюць, то... Опс. Першая атака запавольваецца не заўсёды, вось у гэтым праблема. Вось зараз. Запаволілася? Вось зараз запаволілася яна, так? Але дагэтуль пару разоў не запаволівалася. Яна не абавязкова першая. Ось. Напрыклад. Ладно. Зараз, калі я паспрабую даказаць сваю кропку гледжання, яна ні разу не з'явіцца такога. Давай. Бей. Ну ладно. А зараз чамусьці регулярна запаволіваецца, не ведаю чаму. Ну ладно. Падаецца, у першай можна было просто парырваць вяроўкай. А я не памятаю, як у першай было. Таксама першая жа. Не, там было такое, што не запаволівалася першая атака. Я таксама так падумаў. Але ў мяне 3-4 разы, калі я ўжо пачаў чакаць такога, яны перасталі так рабіць. Яно не запаволівалася, мне просто па твару з'язджалі некалькі разоў. Ось, яно ні разу зараз не атрымалася паказаць. Ну, я просто не ведаю, што... Можа быць, я прызываў іх вельмі часта, таму яно як бы так працавала. Так. Не, давайте ўсе гэтай трэніроўкі мы праходзіць не будзем. Там, мне падаецца, на таго не варта. Так, у нас баявых паляпшэнняў... Ладно, халера з імі. Што-небудзь тут карыснае ёсць? Хутчэй будаванне... Кіданне гранат, дарэчы, можа быць неблага. Вось гэта возьмем. Добра, ну хоць упершыню скарыстаўся гэтай трэніроўкай. Что ты думаешь наконт гэтага, Долман? Terrific work, Sam. You were amazing in there. Можа яшчэ бэкграунды, якія дадаліся, цікавыя. Каточак, розныя фоткі, якія мы дастаўлялі раней. Паттерны Джунджиіта. Скриншотики? А, нават скриншотики, якія я пакідаю. Нават яны. Ладно. Давайте-ка пойдем на поверхню. А, у душ, ну, блин, не, да, хопіць. Мы сёння у душы былі больш, чым за ўсю гульню дагэтуль. Я возьму додатковый заказ. Вось гэты. Рыштунок у меня уже раздрукаваны увесь. Павінна быць усё ў парадку. Ну мы просто выходим. Я по сутнасці ўсё магу на спине пакуль панасіць. Астатняе не вельмі важно. Давайте, понесли. І абутачак можам замяніць, дарэчы. Трэкавы абутак апранем, таму што ціхі нам абутак зараз не патрэбны. Дождж усё роўна будзе, таму няма чаго тут бянтэжыцца. І наше месца вось туды ўніз.
О, тут нехта вяровачку пакінуў. А вяровачкі так хутчэй за ўсё не хопіць да нізу. Хоць і можа скараціць дарогу. Давайте паспрабуем, можа атрымаецца. Я ж не хопіць. Вяровачка як бы на 30 метраў. Я не ведаю нават. Не, ну, падаецца нормально. Не той каб зручна, я бы наверх не падымаўся на такой вяроўцы. Але ўніз спусціцца нормально. А ў чым сутнасць заказа-то? Забраць нешта, так? Зараз бягучы заказ. Груз корабля. Рыбак нейкі, жыве на паўночнай частцы гэтага возера. Угу. Я не ведаю, вам чуйна, не чуйна, суседзі пачалі свідраваць нешта. Вельмі нечакана. Спадзяюся, не чуйна. Зараз трошки мікрафон пераставіў. А то мне падаецца, там трохі гукі выпадалі некаторыя. Я так паглядзеў просто на то, як выглядае полоска мікрафона. Не вельмі здарова. У яго выкінула, у рыбака выкінула частку яго... Так, біці. Выкінула частку яго груза на бераг. Мы зараз гэты груз і павінны забраць. Нешта не разумею. Быццам бы біці, але біці не бачна нічога такога. Вось он весь яго груз. О, блин, пачалося. Дзе? Бойка? Але біці навокал няма. Што за халера? Навокал быццам бы няма біці, але быццам бы у нас бойка з боссом. Так, давайте заберем спочатку тыя двое. У Мексіку пойдем? Калі-небудзь пойдем? Просто гэтага ўсяго так шмат. Давайте спачатку хаця бы адчынім заходнюю Аўстралію, а потым будем займацца. Ось. Гэта, ну, просто дадатковых квестаў шмат. Мы, я думаю, на шмат стрэмоў можам захраснуць толькі мацаваннем сувязей. Вось, я жадаю гэта не, ну, разбаўляць сюжэтам. Каб мы займаліся не толькі сюжэтам, альбо толькі дадатковымі квестамі. Так, эту гру забяром. Два ёсць. О, ён цяжкі. Нормально так цяжкі. О, выкінуты кіты. Але гэта не біці. У чым прыкол дэс? А вось там раскіданы ўвесь груз. А, ну так, больше нічога нідзе няма.
Я просто не вельмі жадаю яшчэ вазочак зараз даставаць, таму што мой досвед з вазочкам, калі пачынаецца бойка з босам, вазочак мяне забівае, па сутнасці. Ну, я як мінімум губляю шмат часу і панікі просто на тое, каб скінуць увесь груз сябе. Але выбору, падаецца, няма. Давайте згрузім на вазочак гэта, таму што гэта занадта. Так, ты, у першую чаргу. Мы цябе перавяжам. Я буду психовать, калі пачнецца бойка з босом. Але выбору, мне падаецца, у мяне няма. На вазочак. А дзе астатнія? Я бачу зараз 3. У нас 3 ёсць на вазочку. Дзе яшчэ? Дзе яшчэ 2? Ну, вазочак просто... У папярэдні раз мы літаральна пабачылі, як я стаю, психую і не магу скінуць просто рэчы... Ну, мне патрэбна вось гэта зрабіць, падысці і адчапіць вазочак. Вось гэта дзеянне, так? Але падчас бойкі да мяне падбягаюць, я не магу адчапіць вазочак, а вазочак як бы шкодзіцца. Вось, і груз на ім шкодзіцца. І я не такі мабільны, як хацелася б з вазочкам. Ну, карацей, лута атрымліваецца. Я просто раздзяўбу груз, калі не адчаплю яго. Мне патрэбна яго адчапіць перад тым, як пачаць змагацца. А калі бойка раптоўна пачынаецца, ну гэта абсурд нейкі. А, не, пачакайце, іх усяго 6 было. Добра. А куды мне? Мне праз возера ўсё патрэбна. Мне па краю яго абысці, альбо гуляю мне прапануе праз цэнтр. Протупать. Мне падаецца, гуня мне прапануе праз цэнтр тупаць. Ну, там не зусім вазочак, не до конца вазочак павінны ў гэтым, тому што мы загінулі. Я не зразумеў, што вораг збіраецца нанесці мне атаку. Вось што нас забіла. Атаку, якая мяне заб'е. Ну, я так буду долго пробираться. Можно было бы, конечно, вось так поскакать, але вазочек за мной может не поспеть. И разбиться яшчэ. Альбо не, вы поглядите, вазочек нейкі супер универсальный, не? Ему нарм. Может быть, мне забить, и просто вазочек сам даст рады? Не будем скакать сегодня. Оп. Не будем. Ну, я так разумею, што гэта так я раблю тое, што гульня задумвала. Не абход вакол возера ісці, а вось прям праз цэнтр. Таму што я магу так зрабіць. І толькі зараз, таму што па сутнасці там вось гэта ўсе будынкі выплылі толькі калі я пачаў рабіць гэты квест. А мне ажно вось туды.
Каб вы разумелі. Яшчэ кіламетр так тупаць. Я мог забрацца просто на будынкі і па будынках паскакаць. Вазочак. Ты касмічны просто вазочак. А во што я добраўся. Я мог бы просто сабе панізу ісці, а? В прынцыпе, тое ж самае атрымалася б. А, на труне? Ну, можна было б, але ў мяне яе сабой няма. Ну, тут конкретно няма сувязі, але сувязь ёсць недалёка, направо трошки сысці, і мы будем мець сувязь. Толькі труна яшчэ не спрацуе з-за таго, што гэта самае. Мне гэты груз на спіну патрэбна закінуць. Вось у гэтым праблема. А хіральная сувязь, дарэчы, вось літаральна тут, справа. Вось яна мяжа. Прям перадо мною. Як там Лу? Где там, як оно, наближение вось? Лу? Давай, погушкаем тебя. Не прочинается. Может быть локация такая, альбо что? Настрой не поднимается. Нечто не тое. Тут можна в обоход або на машині. Ти не дойдеш пешим, мені подається, або груз не дойде. Ну, зараз проверим. Я ўжо ў цэнтры возера, па сутнасці. Калі паглядзець на мапу, я прям абы-дзе, па сутнасці. Мне патрэбна па тыпу туды, але я дайду да камянёў, як мінімум, у цэнтры возера, і, можа, там ужо абуход пайду. А за зошкам хіба можна на труне ездзіць? Ну, вось тое, што я казаў, мне патрэбна на спіне гэта ўсё перавозіць. Таму што вазочак не прычэпіцца да труны. Зноў выбухі гэтыя. Я трохи лухтой займаюся, мне падаецца. Дзіўна, што ніякая біці не вылезла. Супер дзіўна.
Каб ты разумею, я праз гэтае возера ехал на машыне, і яна знову і напрыканцы паездкі ператварылася ў іскрыстую. А, ну то бок я, па сутнасці, яшчэ неблага раблю, так? Я магу просто дайсці. Давай, Сэм. Яшчэ крыху. Амаль выбраліся як мінімум да паловы. Там, я думаю, мы можам ужо і па берагу просто па зямлі пайсці спакойна. У абход. О, брама, нечакана. Бачите? Ось там. Вельмі нечакана. Але я тут тупать не буду, вы бачите, гэта... Я пакуль тут датупаю, здзяўбуся. Альбо груз. Ну, па выглядзе ён не вельмі пашкодзіўся, ён толькі у смале. Оп. Амаль выбраліся. Я выбраўся за зону збіцці. Яна прям усё скончылася. Дзесь тут быў груз для рыбака гэтага. Амаль. Яшчэ крыху, і мы можам пайсці як чалавек. Нарэшце. Оп. Яшчэ груз. Толькі не кажыце, што зараз бойка будзе, а? Ой, да ладно. Біці? Альбо адразу босс. Я ў іншы бок бягу? Не, я не ў іншы бок бягу, я падбіраю ўсё смецце, якое знайду. Як бы... напрамак мой увогуле вось туды. Ось, я просто што не магу утрымацца тут усялякага раскідана. Блин, там яшчэ груз, ну ладно. Настолькі адхіляцца ўжо не буду, ён даволі далёка.
Згоден з тобою, Сэм. Скидай возочек. Не, никуда я его не подену. Моё. Толькі калі босс з'явіцца, я тады яго скіну. Амаль дайшлі да рыбака. Оу, блин, а у нас ёсць ПХК? Няма хутчэй за ўсё. У нас ужо знішыўся кантэйнер. Зараз груз пачне атрымліваць пашкоджанне. Так, пайшлі. Грузы. Трэба як мага хутчэй датупаць. Добра. А, рыбак там далей. І вось ёсць нават прытулак невялічкі зрабілі. Файна, дабяромся зараз. А вось і наш войдаут. Калі вы сумавалі па нашаму войдауту, то вось ён зноў мы яго бачым. Это то, дзе я памёр дагэтуль. Не часто такое побачыш, правильно? Сквапнасць моя. Яшчэ груз пашкодзіўся адзін кантэйнер. Давайте до архітектора заберем. Сэм, якого хрена? Знішив груз. Ладно. Так. Там не настільки було складано, Сэм. Якого хрена? Камеру разбил, короче, по дороге. Контейнером капсда, уже груз пошкодживается. Мы зараз контейнер адремонтуем у гэтым сховішча. Схадзіў за грузом дадатковым, моя сквапнасць просто жестненькая.
Вось, пайшлі грузы рамантавацца. Кантэйнеры, як мінімум. Сам ужо груз ужо як пашкоджаны, так і пашкоджаны. Мы амаль прыйшлі. Тут літаральна за паваротам. Нікога больш не непакоіць тое, што калі Лу занадта моцна вушкаць, яна ператвараецца ў васьмінога. Я скажу, што Лу няма. Вось у гэтым праблема. Вось гэтым, як бы там, хутчэй за ўсё, увогуле ў капсуле нікога няма. І гэта ўсё кашмары Сэма. Можа, нават на другую зорку хопіць. Спадзяюся. You got it back for me. You really went out and recovered every last container. Right. Give me just a moment to check the damage. Now this is nice. You kept it in fine shape despite the journey. Good for you, getting this cargo here. Так, рыбак ёсць. Цудо... Не, на другую зорку не хапіла. All right, use your Cupid to put me on the network. Ёсць. Важны кавалак таксама тэрыторыя. Чакайце, твар яго знаёмы нешта. Зараз. Я праскіпаў, але нешта. Гранатамёт. У гэтай гульне столькі зброі. У першай частцы нават і блізка, па-мойму, не было. Мне рознага рыштунка давалі, але не столькі зброі, прям не блізка. Чаму мне яго твар знаёмы? The network should help me continue my pursuit of the Lord. Yeah, him. I wager you've heard him sing out by the Tar Lake, haven't you? Private fella, rarely shows his face, but when he does appear again, it'll be a bloody catastrophe. On a scale of what happened to Lakeside Fort Knott. Catch my drift? But it's my hope that the cargo you've hauled over here will prevent anything like that. So, thanks again, Sam. Нейкая пачвара існуе ў гэтым возеры. Мы толькі чулі яе. Humans, mechs, BTs, it's good against them all. Something tells me you're gonna need it real soon. The Lord of the Tar Lake, a monstrous fish, legendary round these parts. I went out with some mates of mine to try and finally catch the bastard. Гіганцкая рыба, вось што гэта такое. It's a giant BT. In fact, Ну, BT по it сутности used to так. be a pair of giant BTs. And one of them was responsible for the void out that reduced Lakeside Fort Knott to a smoking crater. Our ship went down in the chaos. My mates went down with it. I was the only survivor. Couldn't tell you how I got away from the wreck. Don't remember a thing. I woke up in the company of those twins. They're the ones who saved my life. But don't think that's the end of the story. I can still hear the Lord singing, the other BT. It's still out there. And we've got to do whatever it takes to kill it. The cargo you brought me from our ship is just the thing we need to track it down. I'll be conducting a detailed Добре, ён палюе на гэтую рыбу ў гэтым возеры, якая, па сутнасці, іх было дзве, і адна з іх знішчыла горад, які тут стаяў. After firing a grenade, you can use a switch on the launcher to detonate the shell manually.
Timing is everything when you're in the middle of a fight. But you can also use this function to set up traps in advance from a safe distance. Comes in quite handy for me when I need to drive off nosy chiral creatures. You should experiment with it. Cheers for the help. Really, the Lord of the Tar Lake is a threat we can't afford to ignore. It's a catastrophe waiting to happen. So I will need your assistance in the future. It's not the kind of enemy I can take on alone. Я так розумію, вся серія його квестів – це полювання на цю рибу і потім забойство цієї риби. And stay in touch, mate. Добре. Наконт, ну, те саме, Борис нагадав мені на колі наконт те саме Мексики. Як варіант, ми можемо насамрэч замість... Мені просто хотілося трошки підмацувати Заходню Австралію, але можна і покататися те саме, по Мексиці. І, по сутності, просто усю Мексику полепшить. Ось і все. І забыть просто про Мексику назусім. Поспим. Тут я, может быть, покинул бы частку груза своего. Потому что, когда я отправляюсь у гэты архитектору, Eastford Node, это все отправляется. Когда я сапраўды отправляюсь у Мексику, то мне это все тут не спотребится, правильно? И у меня есть некий груз, який все я разбил, так? О, які в яго заказы? Гэта, зразумеў, туды. Знішчэнне. Ну, было бы добра і гэта выканаць, раз уж мы тут. А дзе-небудзь блізка паркуецца наш карабель гэты? Нават калі няма чаму ён уяўляе. Ну, гэта па складанні пытання, таму што, па сутнасці, чаму бы не? Чаму бы мы яму гэта не уяўляць? А, Магеллан не можа здесь не можа прям тут дзесьці прыпаркавацца. Ну, і мне два варыянты, па сутнасці. Альбо каля гэтага самага метагенаміцыста, цысцы, таму што яна. Альбо вернуцца назад. Давайте вернемся, прям вернемся назад. Таму што там заказ можна тады даставіць яшчэ. Гэта не складана. Ось, я где-то заказ возьму. І гэта ўсё пагружу сабе. Давайте наш грузовичок пойдем. Из рэштунка давайте яшчэ пару ПХК зробім, няхай з намі будуць. Ну все, идем. Вось гэта груз, які на мне, у меня ззаду. Што то ён? Это зламаны ўжо зусім? Так, ужо знішчаны. Я магу яго разабраць? Тэрмінал? Потому что мінус груз, які сэнс мне ў ім, правильно? Так. Поўнасцю знішчаны груз, это камеру, якую я разламаў, калі ўпаў. Пайшлі. Мне вывалілася з галавы, я адказаў на гэта ці не. Нават калі ён проста ўяўляе сабе тое, што яно ператвараецца ў асьмінога, гэта ж кашмарам можа быць. Ну, ён траўмаваны. Мы зараз пройдзем каля возера, вось туды назад. У размеркавальны цэнтр, просто пойдзем не па возеру, а як нармальны чалавек пойдзем. Потым вернемся праз Магеллан у Мексіку і сапраўды пакатаемся па Мексіцы. Я жадаў бы проста вось сувязі па гэтай падмацаваць, а там у Мексіцы можна
у мастачкі атрымаць сабе новыя паттерны. Вось, і хацелось бы атрымаць. І яшчэ гэтыя, як яны, боже, там словы. Не толькі паттерны, там, ну, рознага рыштунку. Мяне цікавіць чел бока. Я бы яго ресурсы, ну, ён можа даць, напрыклад, абутак новы, вось такое. Ну, новага рыштунку паатрымліваць. Надвор'е такое собі. Гэта возера зусім не шкадуе ўвогуле наш рыштунак. Яшчэ груз тут поблізу. Магчыма, адказ можна знайсці праз пытанне на кшталт, што азначае калясініца васьміног? Не, гэта я пра тое, што Сэм, ну, як бы, асьміногі, так, яны, па сутнасці, марскія жывёлы, так. Тут іх даволі шмат, і часта яны ўзгадваюць, таму што бераг, вада, вось гэта ўсё, ну, тэматыка. Так што, па сутнасці, ён пабачыў у пэўны момант біці ўвогуле Лу ўнутры капсулы. Гэта на гэтым скончыўся першы акт. Вось, ён пабачыў гэта самае, ну, просто біці, як і належаў Лу. Таму маё меркаванне наступнае, што гэта проста хутчэй адлюстраванне, каб не бачыць біці, у яго мозг падкідвае рознае. Ну, тут глобальна, сам просто траўмаваны. Мне падаецца, гэта тое, што гульня спрабуе нам сказаць. Вось. Таму што нам прямым тэкстам сам ведае нават тое, што Лу мёртвая. Праблема ў тым, што мы, як гулец, мы можам яшчэ дадумваць наверх. То бок, калі сам гэта ведае, але, ну, розум яму малюе Лу у гэтай самай у кантэйнеры, і яму хочацца верыць, што яна яшчэ жывая, то вось мы, як гульцы, што рэальна здарылася з Лу, мы можам яшчэ пакруціць. Таму што мы не бачым гэта, мы бачым гэта праз вочы Сэма. Мы гэта не бачым сваімі ўласнымі вачыма. Таму меркаванне мы можам мець іншае. Вось такая справа. Надвор'е зусім кабзда. Але мы амаль дайшлі. Тут не тое, каб далёка. Ён там груз унізе. Ладно, не пойдзем. А то мы так не дойдзем ніколі. А хтосьці там была размова, і вы бачыце, паэксперыментаваць нешта патрэбна было, не? Я прапусціў? Я забыўся ўжо проста, пра што гаворка была. О, нехта з гульцоў груз пакінуў. І біці. Падаецца паблізу. Што я там павінен быў паэксперыментаваць?
Давайте груз гэта забяром, гэта ад гульца. Чел просто кинул тут. Про вырастить золоты мухомор, Тенчик ведае як. Без проблемаў, просто скажите, что робить. Можем паспрабаваць. Оп! Бойка с боссом, так? Зноў коты, таму мы выпускаем просто своего кота. Просто выпускаем своего. А у нас со зброей ни холеры, кроме гранат. Давай, каток. Ты фигач. Калі хтосьці з іх на нас накінецца, то мы... Оп. Не, ён валіць так ні халеры сабе. І я сам амаль нічога не атрымліваю взамен. Так, их трое. Давайте все ж таки допоможем. Нам скористаемся кровавыми гранатами. Не трапить бы по им межими. И гранаты свои не продёбать. Так. Это. Опс. Мимо. И еще минус один набор гранат. Мне трошки дзіўная тэма музыкальная, якая грае ў гэты момант, калі мы выклікаем свайго кота. Так. Вось все трое там. Один амаль готовы. У нашага кота засталося яшчэ хвіліна 15 секунд. І палова здароўя. Можем тэарэтычна, калі мы вынесем хоць аднаго з іх, то гэта ўжо спрасціць нашаму коту працу. Так. Што-небудзь яшчэ засталося? Гранаты для захопу. Стан гранаты яны супер адбіці ўвогуле не працуюць. У меня есть гранатный пистолет. Так, ёсць. Таго доб'ем. Раз. Опс. Это мой? Не, нет, не мой. Все в порядку. Минус раз. Минус два. И третий застался. 8 секунд у нашего кота засталося. Ёсць. Нашего кота апошнія секунды. И ўсё.
Мне падаецца, мы стралялі крывёю сваёй, таму нам хапіла. Таму пісталет спрацаваў. Іншага тлумачэння ў мяне няма. Зараз пойдзем заберем свой вазочак, які ў пачатку застаўся. Але з пазітыўнага тое, што гэтай каточкі мы вось прям шмат хіралі атрымліваем такую бойку. Ну і падаецца надвор'е на пэўны час тут будзе добрае. Хіралі яшчэ зберем. Ну, нормально так. Прям вельмі солідная колькасць. Ён працягвае ўсё яшчэ налічвацца тое, што мы сабралі. 10887. А, гэта яшчэ не канец. 10900. Вось гэта падаецца ўсё. Нормально. За гэтым хералем мы, дарэчы, нам і хопіць ресурсаў, каб ну, шмат чаго пабудаваць. У нас усе руднікі ўжо зараз даступныя, нам толькі па сутнасці ганяць гэты грузы проста з аднаго месца на іншае, каб атрымаць сабе поўнасцю пабудаваныя дарогі і манрэйкі. Файненька. Для тых, хто хутчэй за ўсё ўжо, я не ведаю, просто на гэты пэўны энны стрым мала хто застаўся тых, хто не ведае ўвогуле, што адбываецца. Ну, як бы, з тых, хто сачыў за падзеямі. Вось. Але агулам, давайте я ўсё роўна буду казаць, што ў нас адбываецца, давайте ўсё роўна як бы падтрымліваць, таму што вы таксама можаце не менш часу прям глядзець вельмі уважліва. Мы цалкам, як Сэм, мы даведаліся апошняе тое, што арганізацыя, на якую мы працуем, яна супрацоўнічае з нашым жа ворагам, Хіксам, гэта па сутнасці наш антаганіст на працягу ўжо пэўнага часу, гэта і антаганіст першай частцы, і гэтай у выніку ён як бы праблема бясконцая, так? І цалкам мы спрабуем аб'яднаць зараз Аўстралію. Аўстралія ўжо амаль цалкам аб'яднаная. Гэта наш мега-квест, скажем так, аб'яднання Аўстраліі, таму што калі мы яе аб'яднаем, лічыцца, што адчыніцца брама на наступны кантынент. І мы зможам працягнуць наше аб'яднанне па сутнасці ўжо скрозь кантыненты. Гэта можа быць вельмі важна для чалавецтва, таму што сувязь з іншымі кантынентамі яна проста адсутнічала. І гэтыя брамы гэта адзін спосаб, як гэта ўсё усталёўваць, так? Таму што ніякія ні лётаючыя, ні ракеты нават, нічога, карацей. Ні пад вадою, адзінае наш Магеллан, які можа перасоўвацца, і то яму патрэбна хіральная сувязь, а для хіральнай сувязі нам патрэбна як бы прыйсці ў гэта новае месца. Так што Магеллан тут ніяк не дапаможа. Это наш карабель, калі хто не ведае. Вось. Але супраць гэтага, супраць аб'яднання чалавецтва, супрацьстаяць Хікс, якога я толькі ўзгадываў, ён наш па сутнасці вораг, ну, як вораг, антаганіст нашаму герою, які мае зусім іншае уяўленне аб сусвеце, абсалютна супрацьлеглае. Пры гэтым сам не той, каб мае сваё ўяўленне аб сусвеце, яму проста, калі ласка, адчапіцеся ад мяне. Вось, проста адчапіцеся і ўсё. Вось, у Сэма сваіх праблем хапае. А наконт праблем Сэма, гэта ўжо зусім трошкі іншая гісторыя. Гэта як бы другая палова сюжэта. Гэта пра тое, як што адбываецца вакол Сэма, хто блізкія яму людзі, што з імі адбываецца. Гэта, ну, прям даволі шмат яшчэ чаго можна распавесці. Напрыклад, мы зараз будзем вяртацца, ну, тут груз завязем, зазірнем на Магеллан, таму што на Магеллане нам прыйдзецца тэлепартавацца, ну, адпраўляцца ў Мексіку. І па сутнасці ў Сэма зараз ён проста ён проста выконвае рэчы, але яму ўжо проста пофіг. Куды пашлюць, туды пашлюць. Пойдзе куды скажуць, таму што ён не той, каб вельмі моцна матываваны зараз у сваім жыцці.
Плюс яго бясконца дастаюць розныя людзі, адзін яго падтрымлівае па сутнасці яго сям'я зараз. Ну гэта каманда Магеллана, яны пра яго клапоцяцца, і гэта адзінае, што яго ў прынцыпе падтрымлівае. Так, давайте злева можа. Не, давайте адразу да цэнтра. Увесь груз, які толькі магчыма, мы хутчэй усё пакінем тут. Таму што ён нам у месяца не спатрэбіцца, ну акрамя рыштунка. Рыштунак спатрэбіцца ў любым выпадку. Нешта там з мухаморамі, так? Вось, напрыклад, у нас ёсць мухамор. Мне патрэбна нешта з гэтым рабіць, не? Далей яго расці. Ага, пісаць на яго. Зразумеў. Зараз. Груз заставім і пойдзем. Амаль не пашкоджаны, амаль не ў смале. You're looking good, Sam. Let's see about those orders then. Superb delivery, as always. Good stuff. I tip my hat to you, sir. Угу. Новий узровень. Воу. Абсолютний абуток. Тяжкий абуток, який підходить для вельми різних ситуацій. Яны добра паглынаюць удары і добра чапляюцца. І робяць ваши удары больш моцнымі. Неблага. I'm increasing the materials allocation for you. You'll find that there's a good amount set aside just for your use. Now displaying your current order grade. Absolute boots are sturdy as hell and boast exceptional grip. They also excel at absorbing impacts, so you ought to take less damage when landing from a long fall. You might find them a bit heavy though, so try them on for size first. I hope you get a kick out of them, if you know what I mean. So you know, we're thinking of making some improvements to existing weapon systems. Feel free to lend us a hand if you're interested. Давайте возьмем этот абуток. Так, терминал. Так. А, ну гэта асноўны ў іх заказ. Даверым зараз груз, гэта нам не па дарозе ўсё будзе, таму што мы зараз адправімся адсюль. Па месяцы трошкі патусім. Transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another porter. Так, і новы абутак. Вось он. Абсалютны абутак. Это, па сутнасці, мне замена маіх трэкавых. Я возьму их с собой просто. У заплечнику буду носить. И коли мой абуток разломается, амаль я просто заменю его. Альбо... Не, давайте зараз трековый абуток развалим уже. Мне падаецца, ён яшчэ жывы. Так, это можно разобрать. А дзе... Трековый абуток, вось он. Ён амаль не пашкоджаны, але давайте заменим яго. І дзе ён абсалютны. Не перапрацаваць, не. Кіраванне грузам, не? Вось ён. Апранули.
Цудоўна. Калі я з ім упаду, я не ведаю, што як па-іншаму ўвогуле ў гэта гуляць. Так, яго можна адабраць і на спіну пакласці. Мне падаецца, я не ўсё адклаў. Я не... Давайте сховішча маё паглядзім. А, гэта мне прыйдзецца самастойна несці. Гэта гулец паспытаў мяне аднесці. Я магу пакласці... А вось, у прыватны. У прыватным пакладзем, потым прынясем калі-небудзь. Так, ідзем да мухамора. Нам усё роўна па дарозе. Ой, гэты абутак трывалы яшчэ, каб здам. Вы паглядзіце на яго палоску гэтую трываласці. Ён реально абсалютны, я так разумею, поўнасцю замена. Я думаў, падобнае нешта ў бокі атрымаю, але не, яно вось. Там жудасная канструкцыя такая. Самае тое, каб у горы хадзіць. Так, дзе я там бачу? Вось он. Так. Бяром. Есть проблемка. Мы пустые, давайте попьем воды. Ну тут не шмат. Тут усяго 40 миллилитров. Усё. Мы не только бы хотели в туалет. Есть проблема. Это складанее, чем я думал. Так, можно отправить корабель. Я повинен быть... Просто на мапу я могу поглядеть, проверить, правильно? Так, ласка. Прокласти шлях. Давайте-ка... Ну, давайте на базу Сэма. Я раптоўна ожидаю туда наведаться. Это дом Сэма. Мы у ім не были увесь этот час. Хутчэй за ўсё нічога мы не зробім тут, яно просто зачынена будзе. Або так просто ляжыце ўсё, і ўнутр нельга, так? Ну ладно. Давайте перасунемся трохі бліжэй тады да астатніх. Добра, неблаго было бы Сэма помыть хотя бы. Я гляджу зараз на яго і такі, Давайте в приватный покой. Душ. Пачалося. Душ патрэбны, каб памыцца, у яго рыштунак ён увесь брудны проста. Я ж праз гэту самую возера смалы ішоў. Там ужо ўсё проста. Так. Сэм пойдзе ў душ, а я схожу ў туалет. Зараз буду.
Все, вернулся. До Мухомору. До Мухомору я туди і відправився. Nothing like a warm shower Ворошовую after a свой. hard day's labor. Am I right, Sam? Так, ну мы по сутности все зробили, давайте на выход. Я думаю раздрукаваць на Магеллане зараз машину и просто с машиной покататься, потому что по сутности все места тут на машине достаются без проблем. Гэта выключна для таго, каб паскорыць гэты працэс, таму што тут не тое, каб нешта надзвычайнае. Так. Але адзінае, што гэта у чэла... у гэтага якраз такі са зброі. Давайте са зброі возьмем. Паглядзім, ці ёсць нейкія заказы і грузы да дастаўку. Увогуле ўсё, што магчыма, будзем браць. Нават калі гэта па тыпу знайсці і даставіць, перавесці, вось гэта ўсё. Там ўсё будзем забіраць. Узять заказ. Хералевые наркотики. Ну, не наркотики, а гэта самае. Медикаменты, хутчэй за ўсё. У ангельскай гэта одно слово. Знішчэнне. Дастава. Гэта ў іншы бок. Нам прасцей туды і назад. Дастава для бокі. Вось гэта ўсё возьмем. Мне падаецца, я ўжо гэтыя квесты рабіў. Мне такое адчуванне, што гэтыя квесты ўжо былі. Не? Ну ладно. Давайте ўсё гэта. Тут дастава для бокі. З'ездзім да бокі зараз. Лагер пачысціць па сутнасці і забраць каля лагеру рэчы. Так, гэта мы пакуль так пакладзем. Плюс я жадаю раздрукаваць тут стикиган. Ён можа патрэбіцца для нашых мэтаў. Стикиган. Ёсць. Ну і ўсё астатняе нормально. Так, і я жадаю яшчэ кастамізацыю знешняга выгляду, таму што тут пясок будзе паўсюль, так? Вось, Sandy Environment, вось. Тут пясочак амаль паўсюль. Таму гэты пясочны выгляд і пакінем. Так. Ну, в прынцыпе, пакуль мы боку будзем дастаўляць, то тут без розніцы. Там даволі бяспечна, а перад лагерам мы яшчэ падумаем, можа быць, штосьці прыбяром. Вось туды дастава для бока. Оп, груз. Бачу портараў, якія ідуць праз пясок. Так, это может лепей объехать. Такое себе место для машины. Ну ладно, едем, як едем.
Нас атрымаецца тут увогуле праехаць ці не? Атрымаецца нормально. Для мастачки адразу груз знайшлі. Тут лёгка. Блин, а я могу яго падабраць адсюль, не? Оп, машина, ты малайчына. Вы поглядите. Так, вось гэта яшчэ. Цудоўна. Усё. За гэтым усім разабраліся. А, блин, я забыўся, што тут у яго бункер трошки вышэй. І гледзячы на тое, што гэта ўсё одна вялікая голограма, бункер у яго ўсё роўно вышэй. Давай-ка, бока. Табе дастава. See you again. Thanks for coming out. I'll go ahead and process your orders. You gotta be kidding me. Did you actually... Третій ўзровень, так? Ёсць, цудоўна. І нават амаль чацвёрты. Добра. seen anyone work half as hard as you do. It's true. Нічога такога, нашивачка. I'm increasing the amount І of больш materials ресурсаў. you can use here. Now displaying your current porter grade. Добра. Here you go. A porter patch. Speaking of porters, I think you'll agree that strands are a porter's best friend. And not just for tying cargo down either. They've got lots of other uses. Like the man who delivers, I've been experimenting with all kinds of potential applications in my spare time. No better tool for securing your cargo. I'm sure you carry one too. As you probably know, they're also used as unique identifiers for porters, as well as for tying stuff to your backpack and stabilizing heavy loads on floating carriers. Ён нават падказвае зараз тое, што мы рабілі, ён падказвае, што вяровачкай можна звязаць груз на нашым вазочку. Pleasure as always. Hope I can call on you again. Order completed. Well done. Так. Давайте трошки менеджмент карга займемся. Просто мне няма неабходнасці прям на спіне гэта ўсё насіць. Я могу спакойна вось гэта ўсё скласці ў машыну. Можа быць нават больш яшчэ. І астатняе можа бы і пакінуў з сабою. Так, астатняе нормально. Таму што зараз мы пойдзем у лагер бандытаў. Нам патрэбна зачысціць лагер. А ты яго апярэдзіл, так? Навошта нам бока, калі ёсць ты, так? Вось глядзіце, там лагер, так? Па сутнасці, зачыстка лагера штука такая. Я магу як і глосна, так і ціха зарабіць. Калі я ціха гэта зараблю, то мне больш па стэлсу дадуць яшчэ здольнасцяў. Хацелася паціху і зрабіць, так? Для того, каб паціху гэта рабіць, файна было б адзначыць іх усіх. Я б паставіў вежу. Зараз. І дачакаўся ночы, таму што ўначы гэта прасцей, яны менш могуць нас заўважыць. І частка з іх будзе адпачываць увогуле, так што гэта ўвогуле спрасціць задачу. Яны такія, ну, нічога не адбываецца, правильно, тут просто вежа будуецца. Абсолютно нормально. Так, вежа готовая. І даволі шмат тут. Вось, бачите, 17 нават. 18 адзначыў.
Нават яшчэ больш 21. І халеры сабе. Каб поўнасцю пачысціць гэты лагер, гэта ну нармальна так часу спатрэбіцца. Але мы гэта зробім зараз. Адпачываем да ночы, 21 гэта шмат. Мы тут даўно не былі. Так, размяркуем груз і адпачынак. Чаму нельга адпачыць? Поблізу ворагі. Ладно. Тут где-нибудь трошки далей. Я ж ужо далей, правильно? Нельга. Не, не тое. Сэм, мне не караскацца патрэбна. Вось, адпачынак. Так, цудоўна спаць. Усё, сонца заходзіць. І мы гэтым скарыстаемся зараз. Частка лагера павінна зараз пачаць, ну, частка з іх пойдзе спаць. Можа быць хаця бы некалькі, і гэта ўжо спрасціць нам задачу. Вось. Ёсць высокая верагоднасць, што мы ўсё роўна трапім у перастрэлку, але хаця бы частку мы ціха вынесем. Дарэчы, можна ж запыты рабіць, так? Я гэтым ніколі не карыстаюся, але ў гэтым выпадку гэта можа быць карысна. Перапраняем бутак на ціхі. Так, гэта раз. Ой, не ліхтарык мне патрэбны. Далей, запыты неяк. Гэта не тое. Я просто гэта так рэдка раблю, што я нават не ўпэўнены. Запыты. Там быў запад на тое, каб ціха вынеслі ворагаў. Зарадка батарэйкі, сховішча, тактычная структура, скок праз пляж, праапгрэдзіць, перамагчы ворагаў. Магчыма гэта. Мне цікава, як гэта паўплывае. Так, а мне добра было бы спусціцца. Там чал адлучыўся ад групы іх. Як можна пабачыць. Ось яго мы першым і вынесем. Так. Ён пайшоў назад. Есть. -1. Усе грузы з іх будзем потым збіраць. Таму што па сутнасці гэта можна рабіць значна пазней. Так. Мы хутчэй ўсё проста пракацімся па гэтай тэрыторыі з машынай і пазбіраем. Цікава, чаму ў базах мулаў няма грыбочкаў. Ну, таму што не так часта карыстаюцца як зброі сваімі грыбочкамі. Так. Там той чел. Адзін звонку, адзін унутры. Той, хто ўнутры, яго бы добра было бы вынесці. Альбо гэта не патрульны. А патрульны, можа, далей ішоў? Я ж бачу, што ён выходзіў, так?
Давайте зразумеем, які ў іх маршрут. А то там вельмі святлова, гэта праблема трохі. А что, никуда они не збираются? Ты подыходь да вынось их. Вось это вельмі напрашивается. И ты минус. Минус, да. У той частцы яшчэ 5. Мы можем ад іх пазбавіцца. А ведаеце, чаго ў мяне няма? Болагана. Это мне пытается помылка велика. Соваться сюда без болагана. Бола дапамагае ідти уціхую і адкрыту нормально змагацца. Універсальная зброя вельмі. Так, один шел туды глядзіць, а другі ў іншы бок. А там гэта ўвогуле за аўтобусам, правильно? Таму калі ніхто з гэтых двух зараз нікуды не пойдзе, я ідэальна магу іх вынесці. Минус 1. Минус другие. Бумеранг, ну, бумеранг у адкрытую не вельмі працуе. Давайте дробовик его заберем. И выберемся отсюда. Там что тут на святле. Я бы зараз тых двух у баку трошки вынес. Потому что яны далёка ад астатніх. Долман яшчэ є. А ён жа ж толькі ўвагу прыцягвае, так? Калі яго кінуць удала. То бок ён, па сутнасці, не толькі прям зброя нейкая. Я з гэтага боку магу зайсці? Не магу. О, блин, это чуйно. Я прыцягнуў увагу? Ці не, я не зразумеў. Падаецца, не, гэта толькі два, якія мяне заўважылі. А, ну так лёгка. Не такая праблема. Зараз падымемся наверх і там яшчэ вынесем групоўку. Так. Яны два глядзяць у той бок, гэта не ўдала. Лепей абысці. Оп, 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 сам не падай. Трымайся. Этих двух поближе. Блин, кольки их тут? Это капзда просто. 21. Оп. Так, так, так. Зараз сюди глядіть. У мене є стелсовая граната зараз? Стелсовая голограната. Оп. Все. Тут нікого не було, тут камінчик просто великий. Увесь час тут нікого не було. Мужик, успокойся. Все нормально. Домой уйди. Крутая граната, мне подобается. Успокоился. Оп. І яшчэ мінус. Мне на першай частцы гэтыя запаты падаюцца бескарыснымі.
Это ж трэба даць запад, а потым чакаць, пакуль на яго прыйдзе дапамога. За гэты час ты ўжо сам тое, што табе патрэбна, дастанеш. Ці зойдзеш кудысьці, што табе ўжо незручна будзе вяртацца туды, куды запад ставіў. Магчыма, і ёсць большы сэнс, калі быць на хвалі і вельмі шмат гульцоў гуляе. Ну, глядзі, напрыклад, я пакінуў 10 груз проста ў адным месцы, і мне літаральна за 5 хвілін яго даставілі. То бок, ну, гэта як пашчасціць. Я зараз пакінуў запыт, так, але, па сутнасці, калі бы я праязджаў міма лагера, пакінуў запыт бы на гэтай тэрыторыі і сышоў, просто праехаў міма, а потым вяртаўся, можа быць, ужо праз 20-30 хвілін тут бы і ўжо і пачышчана ўсё было. Разумееш розніцу, так? Так, яшчэ 12... Блін, ўсё яшчэ 12. Колькі іх тут? Гэта проста прорва людзей. Вось там адзін знаходзіцца, мы яго зараз вынесем, ён там спіць. Просто каб ён не прыйшоў на дапамогу астатнім, калі нешта здарыцца. На мой погляд, гіганцкі лагер нейкі. Дома можа ашаламіць ворага, калі ў галаву патрапіць. Ага. Ну, вельмі тонкая штука, на мой погляд. Оп, мінус яшчэ. Ну, ўжо грузы я не буду збіраць зараз. Мне патрэбны яны, але асабіста тыя, якія трэба людзям дастаўляць. Але мне ж усё ж такі лепей проста лагер пачысціць, а потым праехацца на машыне і проста падбіраць гэта ўсё. Так. 3 там яшчэ засталося. 11. Я вынес ужо 10 чалавек, мне ўсё яшчэ 11 патрэбна. І там груз яшчэ забраць патрэбна. Это частка майго квеста. Спадзяюся, груз там не ўплывае нідзе? Мне на мой запад ПКК прынеслі толькі праз 3 дні. Ну, як бы так. Просто, ну, прям запад. Мне падаецца, запад на тое, каб вынесці ворага, гэта самы адэкватны запад, таму што высокая верагоднасць, што хтосьці ў гэты момант будзе чысціць гэты лагер. Мне падаецца, гэта даволі такая актуальная штука. Раз. 2. И ты шел, не разгорнися, не разгорнися, не разгорнися. Не поспел дрэгаваць. Ніхто больше не заўважыў. Цудоўна. Лёгка. Здалося 8 чалавек. Усяго. Лёгка, правильно? Вось тут адзін, які падстаўляецца вельмі ўдала. Правильно? Ён жа не на мяне глядзіць. Оп, мінус. І вось толькі гэты ангар застаецца тады пасля таго, як я скончу, і ўсё. Па сутнасці. Шесть. Раз, два, три. 4, 5. Я только 5 бачу. Я пропустил 10. Альбо я нешта дрэнна гляджу. Раз, два, три, 4, 5. Усё, 6. Усё бачу. Зараз толькі прыгожа вынесці гэтую групоўку. Там адзін патрульны неўдалы. Астатні мы можам проста кулакамі нават іх усіх пакласці.
Упс, гэта нешта заўважыў? Ладно, побегли. Просто кулаками. Кулаки электрычныя, гэта моц. Так, Дида полетела у мяне зараз. Давай. -1. С парированием. Давай, бей. Давайте. Оп. Минус. Давай. Ау. Болюча. Да, блин. Ладно, его просто кулаками забить. Кулаки и пиццадо. Мне падаецца, пиццадо крутая штука, трэба карыстацца больш актыўна. Дымовая граната не. Ну ўсё, мне па сутнасці патрэбна просто праехацца, гэта ўсё пазбіраць. Тут рознага ёсць. А, ну так, я ж не ўсё змагу адсюль вынесці, таму што машына не паўсюль пролезе. Так, ну ладно, лагеру вынесены, гэта самае галоўнае. Ёсць. Это, дарэчы, частка груза пойдзе ў Вілла Лібры, у якую мы зараз і паедзем. Трэба толькі машыну вярнуць сабе. І гэта самае, наш абутак трэба замяніць. Оп. Яны крутыя. Ну так, атрымліваецца, запыты трэба яшчэ грамотна ставіць, калі ты ведаеш, што ў бліжэйшай будучыні табе штосьці спатрэбіцца, але пакуль яшчэ не. Я пра тое, ну, я не вельмі бачыў, ну, напрыклад, масток запытаць. Вось такое, надоўга. Ён, калі яго пабудуюць, ён у цябе будзе заўсёды вельмі карысная рэч, правильно? Чалавек можа па запыту пабудаваць табе мост, які ты потым будзеш карыстаць доўга, альбо лесацца ў зручным месцы. Вось. Я думаю, альбо мімо праходзіць, ён можа, ну, ён і для сябе пабудуе, і для цябе пабудуе. Гэта першае. Па-другое, гэта зачыстка лагераў, я думаю, самае актуальнае. Трэба проста праязджаеш міма лагера, запытаў. Ось. Таму што хтосьці да лагер гэта чысціць будзе. 100%. Ну, прям 100%. Ён бясконцая праца. Яны ж час часу аднаўляюцца, правильно, і гэта просто... Гэта адбудзецца праз пэўны момант. А лагеры умацоўваюцца і з часам становяцца ўсё мацней. Таму варта іх чысціць час ад часу хаця бы. І калі ты запытаеш, нават калі сам зараз не збіраешся ў гэты лагер, альбо місію нейкую выконваць у ім, ты можаш запытаць, каб табе нехта гэта зрабіў, каб прасцей было ездзіць. Цішэй, цішэй, цішэй. Цішэй, асцярожней. Машына вельмі жорстка поехала. Так, тут груз для квеста. Зараз яго забяром. А, і так, нам у машину згрузім частку. Так, дробовик, кераміка. Гэта ўсё. Грузовик отправляется. Так, гэта ўсё патрэбна, гэта грузы. О, болаган. Я скардзіўся, што ў мяне няма. Вось, калі ласка. Яшчэ і трошкі нагрузіліся. Так, ладно. З усімі маімі экзаскелетамі і іншым гэта ўвогуле не груз, каб вы разумелі. Нормально цягнецца. Так, загружаем у машину. Не варта носить гэта на спине ўсё. Так, кераміка, хімікаты. Гэта ўсё таксама сюды адпраўляецца. Ёсць. Зараз пакатаемся яшчэ па тэрыторыі. А хто-небудзь гуляў першую частку нядаўна? Там калекту... О, гэта пра... Да, гэтай самай Дарыгана. Мне падаецца, яна дакладна не так даўно праходзіла. А вось конкретно грузы тут есть яшчэ?
Так, там калектыўнае будаўніцтва як нармальна пачуваецца. Няма такога, што ты проста пачынаеш гульню, а ўжо ўсё пабудавана, ці наадварот, з-за таго, што гуляеш зусім мала людзей, даводзіцца ўсё будаваць саму. Карацей, я скажу, што я гуляў у розныя моманты. У самым пачатку гульні, калі я толькі пачынаў, ну, я быў на першай хвалі. Я прям на першай хвалі быў. Нават калі у вас 5 зорак на лакацыі, у вас можа быць одна лесвіца на лакацыі. Я прям вельмі шмат і актыўна гуляў у першую частку на самым пачатку. Таму могу сказаць, што там ёсць... Гэта не праблема, просто гульня па-іншаму... Яна па-іншаму збалансавана. Яна збалансавана вакол таго, што у вас будзе шмат. І сэнс у тым, што калі ты прыходзіш на лакацыю, там нічога няма, так? Ты паляпшаеш сувязі з іншымі гульцамі, ну, гэтую лакацыю як бы паляпшаеш у зорачкі яе, і ў выніку там становіцца больш усяго, і ў выніку там становіцца прасцей хадзіць. То бок, па сутнасці, чым у вас ёсць момант, і калі ўсё вы ў адзінку ўсё цягнеце, то бок ён ёсць у гульне, нават калі шмат людзей гуляе, і момант, калі вы, ну, як бы ўсё вакол пабудавана. Это два моманты вы, па сутнасці, на працягу гульні і развіваеце. Так што яно збалансавана нармальна. Вось. Але я некалькі разоў будаваў і закідваў рэсурсы, калі знакі о патрэбе стаялі. Ну, людзі закідваюць. Так, гэта ёсць такое. Ёсць людзі проста звычайна больш за ўсё лайкаў у тых, хто якраз такі дапамагае ўсім гульцам налева-направа. Ось там шмат. Лесвіцу забралі. Так, металл зараз разберем. Ты можешь отсюда металла забрать без моей необходимости тусоваться? Не можешь. Ладно. Гэта ёсць. І там на Віла Лібра нейкая даставачка яшчэ было. Пара грузаў у мулаў. Зараз мы яшчэ пойдзем забяром тое, што ў рацэ згублена было. Каля яе. Ласка кераміку. Дзякую вялікі. Можна гэта забраць таксама? Грузавічок, выратуй мяне. Добра. На машыне гэта квест просто жарт. Здае машыне, якая аўтаматычна збірае гэтыя грузы ўсе. Для мастачкі яшчэ груз забяром. Well done, Sam. That's the last of the cargo. Let's head to our destination and make the delivery. Так, гэта падаецца ўсё. Ну, ўжо Віла Лібра яшчэ, бо я бачыў дакладна ў адным з лагераў. Літаральна просто я пропусціў спецыяльна, каб не забіраць зараз. Для Віла Лібра было. Не тут, не? Так. Для мастачкі ёсць, металы ёсць. О! Паштовая скрыня мулаў. Я пропусціў. Пабудоў шмат, але дарогі ўсё яшчэ самым будуеш. Гэта праўда, пры гэтым я кажу, што я заўважыў, гэта калі ты бярэш, чым больш ты падвысіш узровень адносін з мясцовымі, то бок, напрыклад, каля кавалка дарогі, то тым прасцей вам, тым менш ресурсаў вам прыйдзецца укладваць у гэтую дарогу, але патрэбна як бы гульню перазагрузіць, нешта такое, каб яно прыняліся змены гэтыя. Таму што яно не адразу, як толькі вы адразу, калі вы адразу панясецеся будаваць, то вы толькі згубіце час.
Так што калі вам патрэбна менш рэсурсаў укідваць, вы не жадаеце, то варта так пачакаць. Але калі вы будуеце, чым больш вы дарогу пабудавалі сам, тым большай верагоднасцю яна трапіць людзям як ваша дарога, і вы атрымаеце лайкі за яе. Таму калі я ў першай хвалі амаль усё поўнасцю будаваў усе дарогі самастойна, у мяне столькі лайкаў сыпалася, просто жэсць. Людзі бясконца лайкалі мае дарогі, таму што яны па іх каталіся у гіганцкай колькасці. Так. Гэта ўсё адпраўляецца ў машыну. Ну і добра. Ну, то бок рэсурсы ад іншых гульцоў у іх таксама з'яўляюцца, але няма такога, што ўсе дарогі ўжо пабудаваныя. Таму такім запазнелым гульцам будаўніцтва таксама хопіць. Так. Это праўда. Калі я праходзіў апошні раз, так, ну, з такім... Калі ўжо дырэктар скат выйшаў, і нават праз пэўны момант пасля таго, як ён выйшаў, я заўважыў, што ў пачатку дарогі, па сутнасці вы шмат якіх дарог, кавалкаў, можете пабудаваць проста тым, што сувязі падвышаеце, калі вы іх высока падвышаеце. Вось, але ў другой палове гульні вам у любом выпадку прыйдзецца будаваць. Неважна, наколькі актыўныя людзі там гуляюць. Усё роўно ёсць нейкая пэўная мяжа. Где там груз масташки, ее заберем. Развезем гэта ўсё. Пабудовы ж знашваюцца і дарогі. Не, гэта зразумела, то бок, калі чалавек пабудаваў дзесьці, яно не на ўсё жыццё там застанецца, гэта зразумела. Гэта, дарэчы, мой масток, яго бы добра было бы адрамантаваць. Ён тут неблагі. А вот калі ніхто з гульцоў не жадае ім карыстацца, я бы лепей яго адбудаваў. В першую чаргу ремонт. Рэальныя крышталікі, ремонт. І калі на паляпшэнне яго хопіць, то я бы укінуў на паляпшэнне. Таму што я ж ад гэтых адмулаў даволі шмат сабраў. Так. Металы, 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 металы. І крыху не хапаю. Пачакайце, ён палепшыўся ўсё ж такі? Ён аднавіўся, ўсё зразумеў. Ну, масток так карысненькі. Пачакайце, альбо ўсё ж такі ён другі ўзровень атрымаў. Ён другі ўзровень атрымаў. Давайте-ка тады ўжо кастамізацыю ўзладзім. О! Голограмм мало. Ладно. Дякую, зразумела. Просто цікаво було, як така калектыўная сістэма састарэе, як гэта адаб'ецца на гулявым досведзе. Як быццам тады на момант выхаду першай гульні былі сумневы, ці добра яно збалансавана і ці навогул магчыма гэта добра збалансаваць, ці не сапсуецца цягам часу. Я нават скажу, што тыя, каму падабаецца больш адзінокае праходжанне, ім занадта шмат пабудоў. Ну, тыпу, хацелася б, каб менш было ад гульцоў. Так што тут хутчэй нават адчуванне адзінот, у першай частцы адчуванне адзіноцтва, яно вельмі моцна дапамагае увогуле, ну, вайбу гульні, скажем так, і адчування ад яе. У другой не скажу, каб гэта прям было такое. Тут не настолькі часта падымаецца тэма адзіноцтва і разарванасці людзей.
Хутчэй іх наадварот занадта вялікай звязанасці тут гэта падымаецца тэма, на мой погляд. Thank you for coming. We really appreciate the help. Я не жадаю зараз праз лес ехаць, там праз гару, не мае сэнсу. Асабіста да мастачкі. Таму я думаю, мы, можа быць, аб'едзем проста гару. Мы хутчэй гэта зробім на машыне. Está perfecta. It's rare to see cargo in such amazing condition. I will never know how you managed to track this down, but I am grateful to have it back. Ну, вось, яшчэ 4 дадатковых груза для яе прывезлі. А, нам у любом выпадку прыйдзецца вяртацца трохі. Нам жа патрэбна ў цэнтр гэта вярнуцца. Appreciate this, no? I'll send you the necessary data. Give it a try. І палепшана яшчэ супраць людзей і супраць мехаў. Эфектыўная палка. Добра, можа быць, варта і зрабіць было бы супраць мехаў біцца. I've allocated more resources for you to use. Now displaying your current porter grade. А, атрымалі лайкаў за стелс. На жаль, не тое, каб шмат, колькі хацелася б. Voltage rod. You can charge it before delivering an attack, significantly increasing the damage inflicted. It's a bit more suited to experienced fighters, but I bet a guy like you will get the hang of it in no time. Let me know what you think later. Order complete. Well done. Так, мы зараз едзем зноў у цэнтр. Толькі зараз нам не патрэбна чысціць лагер ужо. Просто праедзем міма. Прыгожа яка. Падабаюцца тут краявіды, я не ведаю, гэта і ў першай частцы, і ў другой, і вельмі прыемна назіраць за асяроддзем. Так, ну я не ведаю нават. Злева аб'ехаць можа, прасцей будзе. Там уздоўж ракі. Альбо праз лагер. Давайте сюды направо поедем. Ну, можа, не самая лепшая ідэя. На мотоцикле тут паўсюль зручна ездзіць, а вось машына далёка не паўсюль нармальна праедзе. Вось гэта вось лухта атрымліваецца. Давайте до лагеря доедем. Так, момент. Поехали далей. До рэчы, у нас же учора тэхнічна не атрымалася пагуляць у Death Stranding, былі праблемы. Дык вось раптоўна сёння. Так, можа забяру. Оп, цудоўна. Сёння, учора ўвечары, уначы ўжо нават, пасядзеў, залез у гэты самы. Паспрабаваў, у чым мая праблема, разбірацца, думаў, ну зараз буду сядзець. Карацей, можа, пару гадзін. У выніку яно проста ўзяло ўсё і запрацавала. Абсалютна нічога я не зрабіў. Я проста запусціў, і яно запрацавала. Цудоўна, так? Максимально простий ремонт був. Едем у центр.
Давайте нам поскоримся, я ж могу бустом еще ехать. Ой, все, доехали. Это знаки клятые. Ух. Понатыркаюсь. Так, ну вось гэта груз, які мы просто поназбіралі тут паблізу і давезлі сюды. Плюс гэта частка доставы, якая па квесту была. У выніку гіганцкая дастава просто так. To us in perfect condition. Definitely the right man for the job. Угу, лагер почистили. І яшчэ додатковые грузы. Ну, 2500. Давай, калі ласка. Нема пятай зорки. Тут же, ну давай. Тут літаральна пятая зорка амаль у гэтым месцы ўжо. Шкада трохі. За стелс яшчэ лайки атрымалі. Так, я реально просто 0 дзеянняў было зроблена. Нават не только там нешта было ператыркнута перад гэтым. То бок, па сутнасці, нават камп'ютар не выключаўся да ночы. Ну, то бок, не было такого, што выключыць, уключыць. Не, просто запусціў і ўсё. І ўсё нормально працуе. Так, у нас ёсць... Куды дастаў? У нас для мастачкі было, дакладна. Гэта я памятаю. Віла Лібрэ ёсць нешта для дэбока, так? Прагрэсія, даступная ў яго заказы ёсць. А чаму тут лайк такі стаіць? Тыпу, мне для яго дастава ёсць просто, ну, прям грузы, якія знайшоў. Ладно. У мяне ёсць для мастачкі... Так, хутчэй за ўсё тое, што я просто знайшоў дзесьці на вуліцы. Давайте до бока доедем, поглядим, что у яго за доставки есть. Глядзячы на гадзіннік, божук, но мне патрэбна бегчы. Давайте до бока доедем. Спадзяюся, гэта мне не сапсуе машину. Блин, на мастачке бы докатить уже, раз уж мы тут поблизу. Там же достав... Просто тут такая локация, что яна нормальная по памерах, калі вы на ногах своих двоих ходите, так? Вось. Але калі вы едете на машине, яна уже микролокация по сутнасці, уся Мексика гэта становится. Не вельмі нейкіх значных памераў. О, портери адпачываюць. Вось гэта я ўвогуле ўпершыню бачу. Наце вам лайкаў, потары. І табе таксама. А, гэта тваім дасталося. Вы мне прапануеце што? Хімікаты і... Не, дзякуй вялікі. Мне гэта не патрэбна. Я вам просто дапамагчы прыйшоў. О, мне для бокі нават нешта завалялася. Так, да, гэта сапраўды у мяне штосьці валялася для бокі, і таму гэты лайк быў. Ну, не лайк, а сардушка. Сердцика.
Мені ж там трошки нават не хапіла до наступного ўзроўня. Можа зараз даб'е зорку нам. Oh shit, you found it. This is that cargo that went missing a while. Так? Хопить? Ёсть 4 зорки. You've been there for me more than a few times now. It's not much, but I want you to have this. I've upped your allocation of materials again. Hope Now displaying your current porter grade. I want you to have this. I'm confident you'll grow to like it too. Што гэта? О, дзякую вялікі, можна подвесачку яшчэ одну начапіць. Што надае? Так. Бачыць месцазнаходжанне іншых портараў, калі глядзіш на мапу. This Ну, year's не ведаю нават. All the best porters love to accessorize, as I'm sure you know. Карацей, вось гэта, я так разумею, мясцовыя портары, я іх тады магу бачыць на мапе. When the man who delivers equipped this accessory and looked at his map, he was able to see the location of other porters in the same region. Other accessories confer different benefits, including some pretty strange ones, I hear. Only way to know for sure what one does is to test it out for yourself. Thanks Добра. for coming. Можа быць, варта ўзяць, я нават не ўпэўнены. Ну, тыпу, ведаць, дзе знаходзіцца іншы портар, гэта па сутнасці ведаць, дзе дадатковыя прыпасы могуць быць, але я мала змагу сабе ўявіць сітуацыю, калі мне гэта прям вельмі патрэбна. Каб раптам не пераехаць. Гэта самае моцнае. Не, ладно. Калі б жывёлак паказвала, я бы 100% узяў бы, апрануў. Покатаемся поблизу, просто позбираем эти грузы, отведем мастачцы. Бо тут прям вельмі ўсё блізка. А з таким яшчэ грузовичком увогуле жарт. Едзеш сабе ды збіраеш. Не? Оп. Нормально. Цудовно. Альбо каб знайсці і праехаць. Не, я ж не спецыяльна. Ніводны раз я спецыяльна не пераязджаў. Яно ж само адбываецца. Яны кідаюцца самі мне пад колы, я ж не павінен у гэтым. Оп. Тут же груз. Правильно? Ось. Зараз бачу. І з іншого боку був груз так само. Десь прям тут. Не? А, ось он. Гэта занадта... Я нават не ведаю, як гэта апісаць. Ну, то бок, калі асабіста вы першую лакацыю робіце, гэта спрашчэнне максімальнае проста. Вы проста едзеце і збіраеце рэчы. Першая лакацыя ў жарт пераўтвараецца.
Ось там можна яшчэ падабраць. Доставляем сюды, доставляем мастачцы і будем скончваць, таму што я ўжо прям затрымаўся, я нават не заўважыў, як час прайшоў. Для мяне апошнія 1,5 гадзіны проста імгненна неяк скокнули. Достава сюди. Come to visit us again? Welcome. Давайте пропустим уже. Не могу себе дозволить их долгие размовы. Ну, тут незначна. До речі, що я зауважив, за хутких доставок, по сутності, ви менше пунктів отримуєте. Тобто, коли ви виконуєте некі квести, ви, звичайно, ще походите, нечто поошкаєтеся, і більше пунктів отримаєте. А коли ви просто забираєте прям готове все робите, то воно імгненно. Так, это вернуть. Это так само вернуть. Это достава туды. Это достава для боки. И достава для мастачки. Давайте для боки. Для мастачки и вось туды у центр гэты. Мы гэта заберем, але зробім не сёння. Мы толькі до мастачки доедем. Так. Так, ну а до мастачки там даволі таксама просты шлях, ён ніколі не быў складаным у любы момант, просто ты тыпу едзеш у горы вось там по таму шляху, які я ўжо пратаптаў. Але зноў жа вялікі груз, так, але ў мяне машына. Просто ўзяў ды праехаў. Давай, забирай. Оп. О, яшчэ. Портери хаваюцца. Их есть керамика. А давайте возьмем их. А, это знову 1000 лайков есть. А давайте гуму, отдавайте свою гуму, давайте. Дякую велике вам. Дядьку тебе. Отдавай свою гуму. Что у тебя там, керамику? Ты не собираешься со мной делиться. Не собираешься делиться со мной, не? Ось же які, а? Ну ладно. Ну хоть гуму дали. Давай стрельбу. Не. Яны самі під мою машину кинуться хутка, і все в порядку.
Ну, это прям до холеры груза мы доставили. Condition. I'm relieved that you took such good care of it. Felt like fielding a bunch of orders for me, huh? You're a lifesaver. Hope it wasn't too much trouble. Угу. Третья зорка есть, а мать четвертая. My head is overflowing with И новые выгляды. including one I want to share with you. Ну там тільки 2 кольори, але я знову ж нам ще можна 2 зорки підвисити. I increased the amount of materials you can take from my stores. Figured you could use some more. Now displaying your current porter grade. Судовно. Oh, I shared some color data I think will suit you. Give it a try. You're like a breath of fresh air every time you visit. Refreshing and invigorating. I mean, my process has never been smoother. I can already visualize my next illustration. As soon as it's finished, I'll let everyone know. You should check it out too. I've got a feeling you'll like it. Till next time, Sam. Судовно. А ось ти, я тебе запомнил, так. Керамику он не дає. Добренько, давайте на этом будем скончивать, потому что доставлять тут еще можно нормально так Мексику поляпшать. Гэта мы займемся хутчэй ўсё заўтра. Вырашым полностью Мексику, прям, может быть, до 5 догоним полностью по ўсёй Мексицы. Каб уже забыцца на яе ўвогуле. А я вас зараз далей перадам. А перадам я вас далей да каго? Что у нас там есть? Ёсць у нас усе на месцы і з Магар'яна. Да з Магар'яна я не памятаю нават калі ў апошні раз завітваў. Я не памятаю, аб чым чалавек увогуле. А, у яго тэсты нейкія ідуць. Ладно. Ну, давайте тады да гэтага самага да усе на месцы. Ён зараз нейкі хорар праходзіць. Я перадам вас яму. А мы побачимся з вами заўтра. Паробім яшчэ дадатковыя квесты, паскончваем Мексику і потым пойдзем далей хутчэй за ўсё альбо заходнюю Аўстралію, альбо адразу па сюжэце. Я вось думаю, што хутчэй за ўсё па сюжэце, таму што зноў жа я не жадаю рабіць занадта вялікія перапынкі паміж тым самымі сюжэтнымі місіямі. Вось мы працягнем далей. Добренька, да пабачэння вам. Перадаю вас.